Пра смелага ваяку мішку і яго слаўных таварышаў. Міхась Лынькоў. Пра мішкава дзяцінства і аб тым, як ён маліну любіў. Калі б хто запытаў мішку, што ты любіш больш за ўсё на свеце, ён адразу б сказаў, каб умеў гаварыць: што люблю, маліну люблю, мёд люблю, цецерукавыя яйкі люблю. А яшчэ што? І яшчэ маліну. Дужа любіў мішка маліну, і праз гэтую маліну вялікія непрыемнасці меў, і ўсякія праз яе няшчасці з ім здараліся і пакуты. Але цярпеў, крыўды зносіў і знявагі. Вось і сягоння напалі на яго няўдачы. Ішоў пануры, нізка схіліўшы галаву, хістаўся троху з боку на бок і час ад часу вурчаў паціху пад нос. Тады спынялася матка на якую хвіліну і пагрозліва касіла вокам і выскаляла зубы. Мішка таксама спыняўся, кідаў вурчаць і, схіліўшы да самай зямлі галаву, хітра сачыў за маткай, а ці не дасць часам яшчэ па загрыўку. Сачыў і быў гатовы адразу ж кінуцца наўцёкі, падалей ад матчыных пачастункаў. Ну як жа тут не быць панурым і сумным? А пачалося ўсё раніцой. Яшчэ не паднялося сонца, яшчэ клубіўся туман над палянамі, як заварушылася мішкава матка, грузна ўзнялася на пярэднія лапы. Потым, зяхнуўшы, стала на ўсе чатыры. Шумна атрэслася ад моху, ад сухога лісця і падалася наверх з цёмнай бярлогі. Бачыў мішка, як стаяла яна на краі бярлогі і, выцягнуўшы галаву, удыхала трапяткой і гарачай наздрыной свежае паветра раніцы, потым павяла кругом галавой і замерла на якую хвіліну, прыслухалася. Аднекуль здалёк прыляталі глухія гукі балабонаў. Відаць, пасвіліся на балоце коні. Ціха пранесліся над палянай качкі, пралапацеў крыллямі цецярук, аж аблізнулася матка, уздыхнула. Тады мішку зрабілася сумна. Мо таму, што ў бярлозе пад вялікім яловым вываратнем было цемнавата, мо таму, што без маткі рабілася холадна і няўтульна. І мішка паціху заскуголіў. Матка вярнулася назад, узяла мішку зубамі за карак і паставіла на ногі. І мішка ведаў, што гэта значыць. Уставай, лодар, лежабока, час ужо па снеданні ісці. Ён паспрабаваў жартаваць, упірацца, забіраўся па карэннях аж пад самы верх бярлогі, але, атрымаўшы некалькі лёгкіх кухталёў, пайшоў паслухмяна з бярлогі. Наверсе было халаднавата, стаяла раса, і мішка асцярожна пераступаў з нагі на нагу, зябка атрасаючы лапы ад сцюдзёных кропель вады, стараўся патрапіць у матчыны сляды, каб лішне не замачыцца. Але ўрэшце гэта яму надакучыла, і ён кінуўся з усіх чатырох ног, абагнаў матку і пабег, што было сілы, па кустах, па алешніку, спалохаўшы некалькі птушак, якія вылецелі з густой травы проста з-пад мішкавага носа. Мішку хацелася сагрэцца, пабязуліць. Але ці разумееш гэта матка? Яна, як заўсёды. Вось дагнала яго, злосная, узрушаная, і дала так па загрыўку, што ў мішкі пазелянела ўваччу, і ён уткнуўся носам у зямлю, балюча накалоўшыся
на хваёвую шышку. І да таго ўзлаваў, аж сам сябе не помніў. Злаўчыўся, ды як хопіць неўзаметку зубамі за матчыну нагу, аж зараўла старая мядзведзіха. А сам наўцёкі, аж задыхаўся бегучы, засопся. Ды дзе ты ўцячэш? Чуе мішка, зямля дрыжыць за ім, то бяжыць, даганяе матка, аж у поту халодны кінула. І вось дагнала. І такога чосу задала, што мішка доўга не мог ачухацца. І ўрэшце, як ударыць матка нагой, аж пакаціўся з узгорка мішка і ніяк устаяць не мог, учапіцца нагой за што-небудзь. Ляцеў, ды як шлёпнецца ў канаву. Ускочыў у гразь, аж па самыя вушы. Ні павярнуцца, ні паварушыцца, ні з канавы гэтае выбрацца. Тырчыць пыса з вады, палахліва бегаюць вочкі, ды ціха скуголіць мішка ад страху ды ад болю. Паважна падышла старая маці, спынілася, над мішкам нагнулася, лізнула языком у яго халодны нос. Мішка і вочкі заплюшчыў з перапуду, а што калі дасць яшчэ за ўсе яго штукі. Але мядзведзіца асцярожна ўзяла яго за карак, падчапіла нагой і выцягнула з канавы. Ухапіўшы яго пярэднімі лапамі, высока падняла і патрэсла, каб асыпалася з мішкі ліпучая гразь. Потым паставіла на ногі, ідзі, моў, не служ, ды не дурыся болей. І пайшоў мішка мокры, брудны. Цярпліва ішоў па матчыных слядах, не адступаючы ад яе ні на крок, ціха, разважна, панура. Вось чаму сумны быў наш мішка, ды час ад часу паціху бурчаў, спрабуючы агрызацца на матчыны загады. Яны ішлі доўга. Прайшлі паўз паляну, дзе было складзена бярвенне і дровы. Матка перавярнула некалькі калод, знайшла пад імі багата чарвякоў розных і, забыўшыся на мішкава непаслушэнства, частавала яго і ласавала. У паленніцы дроў выпарала невялічкае гняздзечка. У ім было з паўдзясятка маленькіх сіняватых яечак. Яны былі надзвычайна смачныя, і мішка аж задзіраў пысу ўгору і, звярнуўшы ў трубачку язык, высмоктваў іх і, забыўшыся, глытаў і шкарлупкі. Пасля пайшлі праз балота, старанна абышлі месца, дзе чуваць былі конскія балабоны, з балабонамі чуваць былі і людскія галасы. І хоць мішка ні разу чалавека не бачыў, але па тым, як ухілялася старая маці ад сустрэч з чалавекам, адчуваў, што гэта не іначай, як самы хітры вораг. Магчыма, што нават горш, чымся жаба або чмель, ці, скажам там, вожык. З гэтымі ўсімі паспеў пазнаёміцца мішка, і знаёмства не дало яму асаблівай прыемнасці. Паспрабаваў раз жабу лізнуць языком, пляваўся колькі, ды дні са 3 язык усё садніла, гарэніла. Добра даўся чмель у знакі. Доўга ганяўся за ім мішка. Прыгожы быў чмель, вясёлы такі, залацісты. Сам невялічкі, а голас дае, куды там, гудзіць, аж трава калыхаецца. Ганяўся мішка за чмелем і ўбачыў, як схаваўся той у невялічкую купіну. Тут і пачаў пароць яе мішка, носам рыць. Рыў, ды як зараве нечакана.
аж матку перапалохаў, тая з бярлогі была выскачыла. Дні са два пух нос з таго часу. Гарэў усё, мішка і ў вадзе яго паласкаў, і абматчыны бакі цёр, да сырой зямлі прыкладаў. Сяк так адратаваў нос. І цяпер, калі заўважыць чмяля, дык бокам, ды за куст куды, падалей ад чортавай мухі. Вось вам і чмель. Пра вожыка і казаць не прыходзіцца. Гэта ўжо такі звер, страшней якога, мусіць, няма і на свеце. Дапякалі мішку і пчолы. Хадзілі раз з маткай у глухі бор. Лазіла матка на хвою, залезла высока-высока, ледзь відно яе ад зямлі, з-за папараці, за якой прылёг мішка. І вось, як зараве раптам маці, як затрашчыць нешта ўгары, сухія галінкі ляцяць, цярушацца, ды гуд пайшоў па ўсёй паляне. Не злезла, а саскочыла маці, ды ходу! Мішка за ёй. Бяжыць, а пчолы за ім, і на галаву, і на хвост, і за пуза ўчапіліся. Лезуць сляпіцаю ў нос і ў вочы. Што не рабіў мішка, і аб кусты цёрся, па зямлі качаўся, нічога не дапамагала. Пакуль з маткай у ваду скочылі, у рэчку, толькі тады і ачухаліся, ад пчол адмахнуліся. І дні 3 хадзіў, сам не свой, хварэў нават троху, у бярлозе адлежваўся. Вочы так паапухлі, што нічога не бачыў. Губы апухлі, нос, ні да чаго не дакрануцца. Але ж якім потым мёдам частавала маці. Еў бы, здаецца, штодня, ды смакаваў бы. Вось яны, якія тыя пчолы былі. І хоць баяўся мішка і жабы, і чмяля, і пчол, і вожыка, але бачыў, што матка на іх і вокам не кідае, зусім не баіцца. А чалавечы голас, калі пачуе, баіцца. Відаць, чалавек страшней за чмяля, за жабу. Вось і цяпер матка асцярожна абнюхвае паветра і ідзе ў другі бок па глухіх балотных сцежках. Відаць, у авёс, думае мішка. І сапраўды, яны хутка выйшлі на вялікую паляну ў лесе. На ёй раскінуўся малады авёс. Ён яшчэ не паспеў, быў зеленаваты, і толькі дзе-нідзе трапляліся жоўтыя, залацістыя лапікі спелага. Ад лёгкага ветрыку хадзілі па аўсу дрыготкія хвалі, і яны поўнілі паляну ціхім, супакойваючым шолахам. Нібы перашэптваліся калосікі. Шу, шу. Любіў мішка гэты шолах, гэтыя ціхія, ледзь чутныя галасы аўсяных каласоў. Ляжа ў баразёнку і прыслухаецца. Над ім глыбокае сіняе неба, высока-высока плывуць празрыстыя хмарынкі, пад імі плавае каршук, праляціць крумкач, пранясецца статак качак, у іх крыллі, свістулькі, толькі чутно фью, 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 а авёс шуміць шу, шу. Слухае мішка і дрэмле. Зіму ўспамінае, калі шумелі дрэвы, як гэты авёс. Праўда, шум той быў куды мацнейшы і грозны, хоць і чуў яго мішка праз сон, праз сваю зімовую спячку. Не шумела, а гуло па верхавінах, па аснежаных лапах ёлак. У-гу-гу, у.
І было тады страшна холадна. Памятае мішка, як курылася пара над бярлогай, і ад пары тае звісалі празрыстыя ледзяныя сасулькі. Аб іх накалваў нос мішка, калі намагаўся пад самую вясну выпаўсці з бярлогі. Любіць мішка слухаць аўсяныя шолахі, а яшчэ больш даспадобы яму аўсяныя калосікі. Салодкія яны, пахучыя, як матчына малако. І аскубае мішка авёс, поўнымі жменямі заціскае ў рот, а калі прытаміўся хадзіць на задніх лапах, калі наеўся, тады прылёг і, прымяўшы лапай колькі сцяблінак, ляніва перабіраў іх губамі, смакаваў кожны колас. На паляне яны былі не адны. Прыйшоў яшчэ адзін стары мядзведзь. Быў ён надзвычай пануры, сярдзіты. Без усякай прычыны накінуўся на мішку і так скубануў яго зубамі, што той аж зайшоўся ад рову. Тады заступілася матка і так грозна пачала наступаць на мядзведзя. Так моцна ударыла яго пярэдняй лапай, што стары мядзведзь бегма кінуўся ў лес, затрашчала толькі ламачча ды кусты арэшніку. Па рыжай падпаліне на баку мядзведзя мішка пазнаў у ім свайго бацьку і здзівіўся. Вось дык бацька, добра выхоўвае ён сына, выскаляючы на яго зубы. Без асаблівых прыгод пайшлі яны назад. Мядзведзіца ішла побач з мішкам, старанна залізвала яму шыю, дзе былі сляды ад бацькавых зубоў, і ціха вурчала пад нос аб нечым сваім, мядзвежым. Калі пераходзілі праз ручай, мядзведзіца ўзяла мішку ў пярэднія лапы і пачала купаць яго. Не асабліва паважаў мішка гэтую аперацыю і ў другія разы з усіх сіл намагаўся наўцёкі, спрабаваў кусацца. Але цяпер, узгадаўшы матчыну абарону і клопаты, паслухмяна цялёпкаўся ў вадзе і падстаўляў пад матчыны лапы то адзін, то другі бок. Пасля купання весела бегаў па лесе, ганяўся за белымі матылямі, куляўся па зялёнай траве, каб хутчэй асушыцца. Калі прыйшлі ў бярлогу, матка завалілася спаць. Бярлога была прасторнай і утульнай. Хапала цёплага моху, сухога ліста. Уверсе было багата пераплеценых карэнняў ад паваленага дрэва, так што столь была добрая, шчыльная, ніколі не прапускала дажджу. Бярлога была ў дзікім гушчарніку. Ніхто не парушаў спакою, хаця і праходзіла недалёка лясная дарога, але была яна глухой і непраезджай. Колькі разоў выбіралася мядзведзіца з мішкам на гэтую дарогу, каб пагрэцца на сонцы. І ніколі не сустракалі тут чалавека. Маці адпачывала, а мішку не было ніякай ахвоты да сну. Ён, у каторы ўжо раз абследаваў бярлогу, абнюхваў кожны каменчык, кожны корань. Праўда, цікавага ў гэтым было мала, і калі ўсё гэта надакучыла мішку, ён выбраўся з бярлогі на волю. Там было весялей. Добра было пакуляцца ў верасках, пабегаць сярод папараці, пастаяць перад муравейнікам і, запусціўшы ў яго лапу, разварушыўшы, хуценька адскочыць убок і пазіраць, як бегаюць неўгамонныя мурашы, цягаюць сцяблінкі, перацягваюць белыя яечкі. Багата чаго ёсць у лесе і паглядзець, і паслухаць. Вунь, дзяцел дзяўбе старую алешыну. Усеўся, учапіўся лапамі за кару і
тукае сабе, дзяўбе носам. Тук-тук, тук-тук. Паспрабаваў раз мішка стукнуць носам па дрэве, але ніякага тук-туку не выйшла. Адна толькі непрыемнасць была. Садраў нос і болей нічога. А там вунь, вавёрка пераскоквае з галінкі на галінку. Уселася ды чапурыцца, не зважае на мішку. Той і сяк, і так, і зубамі лясне, і лапай зямлю дзярэ, і голас спрабуе падаць, а вавёрка нічога, хоць бы зірнула раз, матляецца толькі хвост, як мяцёлка. Узлаваў тады мішка, да хвойкі кінуўся, стукнуў лапай па ёй. Вавёрка пераскочыла на другую хвойку, з той на трэцюю. Мішка за ёй спрабаваў на хвойку ўзабрацца. І вось-вось, здаецца, зловіць вавёрку. Але дзе ты яе возьмеш, калі яна скача, як блыха? Раз такі скочыў з дрэва і сам мішка. Думаў, што паляціць, як матыль, услед за вавёркай. І вось-вось, здаецца, зубамі за хвост учэпіцца, раскрыў ляпу шырэй, каб хваста не ўпусціць. Дык дзе ж ты бачыў? Секунда дзве, і повен рот зямлі, ды нагу падбіў. Так ляснуўся аб зямлю. Добра яшчэ, што дрэва было нізкае. Маглі б мішкавы палёты кончыцца куды горш. Дасталося тады мішку парадкам і ад маткі. І прыйшлося яму назаўсёды кінуць свае лётніцкія практыкаванні. Няхай яны, тыя вавёркі, лятаюць, ды матылюшкі якія, а яму, мішку, хопіць і па зямлі хадзіць, ды на хвойкі лазіць. Бегаў мішка каля бярлогі і ўспомніў, што сёння ён яшчэ не спрабаваў маліны. Гэта ж трэба, каб у малінніку жывучы, ды маліны не паспытаць. Успомніў і пра матчыны загады, без яе нікуды не хадзіць. Але ж гэта зусім блізка, недалёка ад дарогі. Ці я заблуджуся? Ды матка спіць цяпер і не заўважыць нічога, падумаў мішка і пайшоў паціху ў маліннік, зусім не прадбачачы тых падзей, якія адбыліся з ім пасля ў гэты дзень. Але аб гэтых падзеях раскажам далей. Пра вясёлую бараду і пра чорнага жука. Пакуль мішка будзе ласавацца малінай, нам прыйдзецца сказаць некалькі слоў пра вясёлую бараду, ці інакш барадатага, ды пра чорнага жука. Сказаць, каб яны жылі ў вялікай паміж сабою згодзе, будзе няпраўдай. Заўсёды барадаты задаваў вялікага форсу перад жукам, важнецкі прахаджваўся перад ім, ганарыста трос барадой, або, набраўшыся надзвычайнага спрыту, нечакана кідаўся на яго, каб пацэліць на рогі. Жук выскаляў зубы, пагрозліва бурчаў, і калі барадаты не пакідаў сваіх ганарыстых выбрыкаў, жук адыходзіў куды-небудзь пад куст, падалей ад назолы. Лежачы там у цяньку і ляніва адганяючы мух, жук назіраў прыжмураным вокам за барадатым, за яго фокусамі і вывертамі. А чаго не вырабляў барадаты? Вось ён забіраецца аж на самую верхавіну паваленага дрэва. Гоцае адтуль з усіх 4 капыцікаў надол, не раўнуючы, як лёгкая вавёрка ці той матыль. Вось ён убачыў высачэзны пень. Абышоў яго, панюхаў, лізнуў, потым адышоў назад і, павярнуўшыся, пераскочыў яго з разгону
аж захрупасцелі капыцікі па зямлі, уздымаючы пыл над палянай, над вераскамі. І гэта не ўсё. Вось ідзе чырвонаармеец. Барадаты ўжо тут як тут. Рожкі наперад і не дае праходу ні направа, ні налева. З дарогі не саступіць, ды пагрозліва памахвае галавой. Ну што ты з ім зробіш? Чырвонаармеец дастае з кішэні махорку, сыпле на далоню, падстаўляе барадатаму. На, адчапіся, ірад. Некалі мне тут з табою разгаворы разгаварваць. А таму толькі гэта і патрэбна. Злізаў махорку, засыпаў за губу і жуе, перажоўвае, соладка прыжмурыўшы вочы. Да чаго ж махорку любіць барадаты? Пра ўсякія фокусы тады забывае. Стаіць, не зварухнецца, толькі барада трасецца, ды з вялікага задавальнення раскрые часам рот, ды на ўсю паляну. Бе! Бе! Глядзіць тады на яго жук, глядзіць, уздыхае. Дужа яму не даспадобы тытунёвыя практыкаванні барадатага, ну які там смак з махоркі. Ад дыму тытунёвага ўцякаў як мага далей. Глядзіць, глядзіць, ды ўслед за барадатым на ўсю паляну, на ўвесь лес гау, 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 гау. Заліваецца брэхам, ды хвастом па зямлі б'е, ад злосці на барадатага, ад вялікай да яго знявагі. Збягаюцца тады вясёлыя чырвонаармейцы. Рогат, жарт. З барадатага ды жука смяюцца. Чаго толькі вы не падзялілі? Можна падумаць, што барадаты і жук такія ўжо адвечныя ворагі, і што яны так не паважаюць адзін аднаго. Гэта зноў-такі няпраўда. Калі пазнаёміцца з імі бліжэй, дык мы ўбачым, што яны самыя найлепшыя дружакі. І калі барадаты фарсіў крыху перад жукам, дык гэта толькі для выгляду, для адводу воч. Паспрабуйце-тка пакрыўдзіць каго-небудзь з іх, хоць бы барадатага. Тады такога дыхту задасць вам жук, што вы дзясятаму закажаце крыўдзіць яго друга. Не адстане і барадаты ў спрытнай абароне свайго прыяцеля. Але хто ж такія жук ды вясёлая барада? Адкуль яны ўзяліся? Як апынуліся ўсе разам? І пры чым тут чырвонаармейцы? Жук быў звычайным сабакам, звычайнай пароды. Неасаблівымі здатнасцямі, неасаблівымі талентамі ён не мог пахваліцца. Сабака, як і ўсе сабакі. Толькі вось бок хіба крыху падпалены, дык гэта ўжо ад паходнага жыцця, прыпаліў, ля цяпла грэючыся ў халодную восеньскую ноч. Не такі ўжо прыгажун барадаты. Шэрая ўзлахмачаная поўсць, вечна ў рэп'ях, у саломе, левы рог напалавіну збіты, страціў дзесьці ў гарачых бойках. Куртаты хвост, адна відзімасць, але затое ж барада. Сапраўдная краса і гонар барадатага. І хоць абскублена яна была крыху, і няроўныя валасіны былі ў ёй, і рэп'я ўхапала ў ёй, усё ж была яна барадой, якой належыць быць у паважаючага сябе казла. За гэтую бараду і празвалі казла барадатым. Ідзе ён, барадой трасе, бяжыць, барада падскоквае, пачне есці, барада матляецца. Прыгожая барада. І жук, і барадаты былі да некаторай ступені вайсковымі асобамі. Жук быў у першым батальёне, барадаты у другім. І хадзілі штодня з палком у вялікіх паходах. Ці холад, ці спякота,
ці снег, ці дождж, ідуць баявыя батальёны чырвонаармейцаў. І хоць цяжка ў дарозе, і ногі ныюць, і муляе плечы, не сумуюць байцы. Песні спяваюць, жарты ладзяць, гармонік заводзяць. А калі заціхае часам гармонік, тады выступаюць батальённыя веселуны. Жук ды барадаты. І чаго толькі не робяць яны. Пераскоквае барадаты цераз жука. Жук намагаецца ўхапіць барадатага за бараду, але, напароўшыся на рог, спрытна ўцякае ў кусты, адкуль робіць спробу нечакана атакаваць свайго прыяцеля. Такі часам вэрхалу знімуць, такую тузаніну, што хоць ты вадой іх разлівай. Спектакль, ды і годзе. А кончыць спектакль ходзяць па шарэнгах, у вочы байцам пазіраюць. Ну ясна, трэба скарыначку хлеба даць, цукрам пачаставаць. І давалі, і частавалі. Любілі чырвонаармейцы сваіх веселуноў і з батальёна іх не адпускалі. Да таго любілі, што нават ганарыліся імі і задзіралі носа перад трэцім батальёнам, які не меў нікога, ні казла, ні жука. Калі часам барадаты па сваёй несвядомасці заходзіў пачаставацца ў трэці батальён, яго адразу ж знаходзілі і выводзілі адтуль. Чырвонаармейцы другога батальёна баяліся, каб трэці батальён не скраў часам іхняга веселуна, іхняга барадатага актора. Скрасці не скрасці, а падкупіць маглі. Дужа ласы быў барадаты на цукар і на махорку. Жук быў больш свядомым і свайму батальёну здрадзіць не мог. Ніякія подкупы на яго не дзейнічалі. Нават агрызаўся часам на такія подкупы, і яго пакідалі ў спакоі. Ён быў таксама і больш храбрым, больш адважным, чым яго прыяцель. Ён не баяўся страляніны, бою. Разам з байцамі ішоў у атаку, хадзіў ноччу ў дазоры і старанна выконваў там дазорную службу. Ніякі вораг не мог падкрасціся непрыкметна ўначы да нашых часцей. А барадаты пры першым стрэле страчваў увесь свой ганарысты выгляд, з усіх ног кідаўся назад у абоз, за што і звалі яго часам дэзерцірам і саромілі перад усім батальёнам. Але якое ж у барадатага сумленне! Стаіць, нізка апусціўшы галаву, вокам не міргне, страсяне барадой, ды завядзе сваю жаласлівую песню. Бе! Ну што ты з ім зробіш? Дык вось якія былі жук ды барадаты. І не дзіва, што чырвонаармейцы ганарыліся імі, частавалі іх, сваіх актораў, веселуноў, і задзіралі носа перад трэцім батальёнам. Але ў хуткім часе здарыліся тыя падзеі, пра якія мы абяцалі расказаць яшчэ ў канцы першага раздзела. Гэтыя падзеі паставілі на другі план і жука, і вясёлую бараду, а трэці батальён пачаў задзіраць носа і перад першым, і перад другім батальёнам. Аб гэтым мы далей і раскажам. Як Мішка трапіў на вайсковую службу. Была ціхая летняя раніца. Сонца яшчэ не паспела забрацца высока і пералівалася мільёнамі агеньчыкаў у роснай мураве, на палянах, паблісквала на вільготным лісці бяроз, рассыпалася залацістымі плямамі праз лапкі ялін, праз кучомістыя верхавіны хвой. І калі трапляла сонца на спелыя ягады маліны,
Яны гарэлі, як камні самацветы. І пах ад іх ішоў далёка-далёка, праз лес, праз балота, да самае лесавое дарогі. Ягады пахлі летам, сонцам, зялёнаю муравою палян, ды чым толькі яны не пахлі. Знай толькі адно: еш, не лянуйся. І мішка стараўся. Спачатку абскубаў ягады лапай, еў, хапаўся, соп, набіваў повен рот малінай разам з лісцем, з маленькімі мурашкамі, з недаспелымі ягадамі. Калі ж наеўся, стаў больш пераборлівым. Стаіць, прыглядаецца, самую спелую ягадзіну выглядае. Выглядзіць маліну, на якой сонца больш пераліваецца, і нацэліцца паважна языком, старанна зліжа ягадзіну і вочы прыжмурыць ад вялікага задавальнення. Вялікі ласун быў мішка, а ў гэты час па дарозе ішоў полк. Ішлі батальёны адзін за адным. За батальёнамі ішоў абоз, паскрыпвалі колы, пастукваючы на карэннях хвой і ялін, зрэдку ржалі коні. Чуў гэта ржанне мішка, але заняты ягаднай справай і не падумаў, што б то магло значыць. Ці мала коней і ржуць на балоце, яшчэ часам балабонамі пазваньваюць, калі бываюць там на начлезе. Дык вялікі то клопат гэтыя коні, дужа яны мішку патрэбны. А полк тым часам спыніўся на адпачынак каля дарогі. Чырвонаармейцы пачалі разыходзіцца па лесе, хто па ваду, хто па сушняк для цяпла, а хто ў грыбы ды па ягады падаўся. За імі следам пацягнуліся жук і вясёлая барада. Хоць іх і не цікавілі дужа ягады, але ж не маглі адстаць ад кампаніі. Такую прывычку займелі за сваё паходнае жыццё. А мішка тым часам думаў ужо, як бы гэта падацца назад да роднай бярлогі, але троху пабойваўся маткі. Няйначай дасць цяпер па карку за самавольную адлучку. Ды і месца было дужа прыгожае. Прыгравала сонца, маліннік пах, пад нагамі пасцілаліся пухнатыя махавіны, мяккія, цёплыя. Зялёнае лісце бруснічніку ярка блішчэла на сонцы. Ну як не пабегаць тут, не пабязуліць, не перакуліцца некалькі разоў цераз галаву, ды, лёгшы на спіну, падняць угору свае куртатыя лапы і ўзірацца ў глыбокае сіняе неба, якое здавалася мішку вялікім-вялікім возерам лесавым. Толькі дзіва, на возеры сонца плыве, углядаецца з вышыні. Аж вочы прыжмурыў мішка. Да таго хораша на свеце жыць, калі гэта матка ёсць, і маліннік ёсць, і маленькія птушкі малінаўкі табе песні спяваюць, ды сама ягада ў лапу просіцца. Не жыццё мішку, маліна. І толькі гэта ён на лапах падняўся, ды сухую ігліцу з хрыбта абтрос, як дзірнуўшы перад сабою, амаль не самлеў. Аж захаладала ў пятах. Проста перад ім вытыркнуўся з-за куста ніколі не бачаны ім звер. Быў ён увесь белы, меў 4 нагі, як і кожны звер, але былі ў яго яшчэ рогі. І самае страшнае, была ў звера дзіўная барада, яна матлялася з боку ў бок, наганяючы яшчэ болей страху,
на мішкава сэрца. Ніколі і нідзе не бачыў мішка такой барады ні ў бацькі свайго, ні ў шэрых ваўкоў, што трапляліся часам на лесавых сцежках, ні ў другіх звяроў і звярушак, з якімі даводзілася сустракацца. Ні ў зайца, ні ў лісаў, ні ў тоўстых барсукоў, ні ў калючага вожыка. «Відаць, у барадзе ўся сіла», — сумна падумаў мішка, мяркуючы, як бы ямчэй даць лататы, як бы спрытней уцячы пад матчыну абарону. А звер усё ўглядаўся ў мішку вялікімі шклянымі вачыма, нерашуча перамінаўся з нагі на нагу. Паварушыўся мішка, каб павярнуцца як назад, намеціць шляху да адступлення, і адразу бачыць, барадаты звер нібы таксама выказвае намеры да адступлення, на цэлы крок назад падаўся, а крыяў тут мішка, узрадаваўся. «Ну, значыць, жыць буду, паем яшчэ маліны ў смак». І так яму жыць захацелася, што нават храбрасці пачаў набірацца. Смялець пачаў, на цэлы крок да белага звера пасунуўся. Усё думаў, вось бы за бараду яго цапнуць, сілу тую адчуць. Не можа быць, каб была гэтая барада мацней за мяне. Нават словы маці ўспомніў, што няма ў лесе звера мацней і храбрэй, чым яны, мядзведзі. На хвілінку якую задумаўся, а што, калі гэта чалавек? А чалавек жа страшней за ўсё, страшней за чмяля і вожыка. Але зноў узгадаў словы маці аб чалавеку, які ходзіць толькі на дзвюх нагах, а дзве другія для прыліку ўносіць, матляюцца яны без усякай справы. Выходзіць, што не чалавек. І ціха, асцярожна, ды на крок наперад. Ужо нацэліўся лапай, каб за самую бараду хапіць. І што тут толькі нарабілася? Не паспеў мішка лапу падняць, як барадаты звер узвіўся маланкай угору, ды як сігане праз куст, аж маліны, як пырскі, пасыпаліся. У лісце зацерушыліся, і толькі трэск пайшоў па ўсім малінніку, ды голас такі смешны, недарэчны. То барадаты звер ратаваў сваю скуру. Уцякаў з усіх ног, не на жарты напалохаўшы мішку, які толкам і не ведаў, што ж яму далей рабіць пасля такой сустрэчы з незнаёмай барадой. І не паспеў ён ачухацца як след, як новая напасць прыйшла, куды страшнейшая і меўшая нечаканыя вынікі для ўсяго мішкавага жыцця. Яшчэ не знік трэск галінак, то ўцякаў барадаты, ратуючы сваю бараду. Як новы звер раптам напаў на мішку, ухапіў яго зубамі за нагу. Новы звер быў падобны да вялікага ваўка, але розніўся ад яго сваёю масцю. Была яна задужа чорная. То быў наш жук, які прыбег, каб ратаваць барадатага. Мішка налаўчыўся быў укусіць жука за хвост. Жук адскочыў, як апантаны, але з яшчэ большай злосцю накінуўся на мішку, і яны, кусаючы адзін аднаго, пакаціліся па паляне, уздымаючы цэлыя горы пылу і пажоўклага лісця. І такі вэрхал паднялі, такую тузаніну, што іх адразу ж прыкмецілі. Дзясятак чырвонаармейцаў абкружылі іх, адцягнулі ад мішкі раз'юшанага жука. Мішка сядзеў на задніх лапах, жалобна скуголіў, ды пярэднімі лапамі прыкрываў галаву,
нібы абараняючыся ад шматлікіх ворагаў. Эх, не есці цяпер болей маліны, думалася мішку, коса пазіраўшаму з-пад лапы на абкружыўшых яго людзей. Але загінуць яму не давялося. Чырвонаармейцы надзелі яму нашыйнік і павялі ўрачыста да дарогі, дзе стаяў на прывале полк. Чырвонаармейцы былі з 3-го батальёна. Яны былі надзвычай рады, што нарэшце і ў іх завялася такая цікавая звярушка, ды не абы якая, а самы сапраўдны жывы мядзведзь. Праўда, іхні мядзведзь быў яшчэ не задужа вялікі, але затое ён быў усё ж больш цікавым, чым якія-небудзь там жукі і барадатыя з 1-го і 2-го батальёнаў. І сапраўды, увесь нават полк зацікавіўся мішкам. І столькі народу збеглася, каб паглядзець на яго, што мішка толькі вачыма лыпаў ды думаў: ну і людзей, і ў кожнага відаць матка ёсць. Успомніў пра матку і жалобна заскуголіў. А ты не плач! Весялілі яго чырвонаармейцы, угаворвалі ды пагладжвалі па цёплай шэрай поўсці. Аж сэрца заходзілася ад страху ў мішкі, калацілася, як падбітая птаха. Спачатку думаў надаць сабе суровага выгляду, а шчацініў хіп, выскаліў зубы, але ўбачыў, што ніхто яго не хапае зубамі, не б'е лапай, і супакоіўся, стаў ласкава пазіраць на ўсіх. А даўно б так, дурань ты гэтакі, сказаў адзін з чырвонаармейцаў. Няма, браце, чаго табе злавацца. І хутка кавалачак цукру прынёс, палажыў перад мішкам. Усе згрудзіліся, дзівіліся. Што ж будзе мішка з цукрам рабіць? Мішка зірнуў на цукар, лапай варухнуў, нічога не кусаецца. Тады асцярожна панюхаў. Не, нічым асабліва страшным не пахне. Тады зусім асмеліўся і языком лізнуў. Спадабалася. Узяў лапай цукар і на язык паклаў. Да чаго ж добра! Аж вочы прыжмурыў. Доўга смактаў кавалачак. Ласаваўся, прагна пазіраючы кругом, а ці не дадуць яму яшчэ кавалачак. І калі далі другі, да таго асмеліўся, што нават руку чырвонаармейцу лізнуў. Ад вялікага пачуцця свайго, ад мядзвежай падзякі. Ну, цяпер мы з табою зусім прыяцелі, жартавалі чырвонаармейцы і пеставалі мішку, гладзілі яго, за вухам часалі. Мішка кінуў агрызацца, зубы скаліць, ды толькі соладка жмурыў вочы ад вялікай сваёй уцехі. Далі мішку яшчэ хлеба, кансерваў рыбных. Капцёр падаіў карову ў абозе, малака прынёс кацялок. Наеўся мішка, напіўся і ад вялікага задавальнення пачаў у пясочку куляцца, на задніх лапах хадзіць, ды ўсякія фокусы вырабляць, цераз галаву куляцца, на пярэднія лапы станавіцца, як гімнаст які спрытны. А ну, мішка, яшчэ! Паддай форсу, паддай! Падбадзёрвалі чырвонаармейцы новага веселуна, хапаліся за бакі ад смеху, 3-й батальён віталі з удачай. Гэткага артыста набылі! Адным словам, увесь полк полюбіў мішку за яго вясёлы нораў, за вялікі спрыт і ўсякае ўмельства ў немудрашчых справах мядзвежых.
Толькі жук пазіраў падазрона на мішку. Выказваў яўныя намеры ўхапіць яго знянацку за вуха, ды злосна вурчаў, калі мішка падыходзіў да яго бліжэй. Але чырвонаармейцы намагаліся іх памірыць, зрабіць сталымі дружбакамі. Ды барадаты баяўся падыходзіць блізка да мішкі, усё паглядаў здалёк, ды жалобна галасіў: «Бе!» Відаць, асцерагаўся за сваю бараду, якую паважаў праз меру, ганарыўся ёю. Пасмейваліся чырвонаармейцы з яго. «Чаго галосіш, барадаты? І рогі ёсць, і капыцікі ёсць, а глядзі ты, баіцца. Бліжэй падыходзь, заходзь у кампанію, махоркі дамо». Але барадаты не рашаўся, нягледзячы на вялікія махорачныя спакусы. Як-ніяк апасаўся за бараду. Возьме гэты мішка ды раптам вырве, як жа тады жыць барадатаму без свае красы? Каб казёл, ды без барады. Ніколі не бачана гэта на свеце. А можа, і ад крыўды, галасіў барадаты. Гэта ж трэба. Ніхто не звяртае на яго ўвагі. Заняліся гэтым паганцам. І шмат было патрэбна часу, каб памірыць мішку з барадатым і жукам, зрабіць іх шчырымі прыяцелямі, дружбакамі. Так трапіў мішка на вайсковую службу. Калі скончыўся прывал, полк рушыў далей. Мішку зрабілі моцны нашыйнік і прывязалі да воза вяроўкаю. Мішка спачатку упіраўся, не хацеў ісці, валокся ўслед за возам, ну якая ж ахвота на прывязі хадзіць, калі да гэтага часу мішка хадзіў усюды па сваёй ахвоце, па свайму надуму. Тады пасадзілі мішку на воз. Гэта здавалася мішку за лепшае. Ніякіх табе клопатаў і трудоў, сядзі, ды кругом паглядвай на людзей, на коней, на высокія дрэвы паабапал дарогі. Ды ці мала чаго цікавага можна ўбачыць з воза, чаго раней ніколі не бачыў ён, жывучы ў глухой бярлозе. Ды з воза зусім вальготна назіраць і за жукам, і за палахлівым барадатым, махорачнікам гэтым. Уся барада ў яго махоркай смярдзіць. «Любата, а не жыццё», хацелася сказаць мішку. І, агледзеўшыся на возе, абнюхаўшы розныя рэчы на ім, мішка выбраў зручнейшае месца, падмяў пад сябе салому, ямчэй прымасціўся на ёй. «Ну што ж, ехаць дык ехаць», падумаў так і задрамаў. Так выступіў мішка ў неспадзяваны для сябе паход. Спаў, драмаў, сніў сны свае лесавыя, мядзвежыя. Усё верзлася ў сне, несусветная ягада маліна, вялікая-вялікая, у самы раз у 2 лапы ўзяць, на ўвесь рот упіцца сокам малінавым. Ды дзе ты яе возьмеш? Ніяк лапай да яе не дастаць. Вось-вось, здаецца, ухопіш яе. Нос, пах адчувае, па самым носе стукаецца гэта ягада, ды падскоквае потым угору высока-высока пад срэбраны месяц, пад сінія зоры. Аж падскочыў мішка за ёю, за малінай, за ягадай, падскочыў і прачнуўся. Была ноч. Ціха рыпалі колы ў возе, ды самы воз мякка калыхаўся па дарозе. Сама дарога нібы плыла ў туманах у месячным святле. Наперадзе коні храплі, палахліва стрыглі вушамі, чуючы мішкаў дух. Поплеч з возам ішоў маўклівы жук, за ім вясёлая барада. А над дарогай, над лесам, над маўклівымі групамі людзей
Над вазамі распасцерлася глыбокае неба. Гэтае возера лесавое. У ім хадзіў срэбраногі месяц, ды пераліваліся такія яркія і пухнатыя зоры. Было хладнавата. Агледзеўся Мішка, уздыхнуў, нос у цёплыя лапы схаваў і зноў задрамаў. Дзіўны хворы, цукар і казлоў тытунь. Дзень за днём прызвычаіўся Мішка да вайсковай справы. Праўда, справа гэтая не была дужа цяжкай, бо прывучалі яго паволі, ды і спецыяльная для яго навука не была такой ужо хітрай. Трэба было дысцыплінаваць Мішку, прывучыць да парадку, каб ведаў сваё месца і нескладаныя абавязкі палкавога веселуна. З гэтымі абавязкамі ён спраўляўся досыць шчыра, заўзята, і таму любілі яго і паважалі з кожным днём усё больш і больш. Былі за Мішкам і такія-сякія промахі праз яго выключную прагнасць да ласункаў. Едучы на капцёрскім возе, дзе былі складзены розныя батальённыя харчы, Мішка пранюхаў пра мяшок з цукрам. Употайкі, каб ніхто не бачыў, прадраў Мішка мяшок і на поўны рот пачаў паціхеньку ласавацца цукрам. Ваўсю стараўся і ўдзень, і ўначы. Сядзіць, ды цукар цягае, хрумстае сабе, скасавурыўшы вочы на барадатага, які не адставаў ад воза ні на крок, бо і яму перападалі часам з гэтага воза тыя ці другія пачастункі, скарынка хлеба, кашы лыжка, ці што іншае там па яго густу. Хрумстае Мішка цукар, аж сапе, і ні пра якія харчы не дбае. Нічога другога ў рот не бярэ, акрамя хіба малака ды вадзіцы чыстай. Занепакоіліся чырвонаармейцы, бедаваць пачалі, пабеглі па доктара ветэрынарнага. «Бяда, таварыш доктар, гора вялікае навалілася». «Што здарылася?» «Мішка захварэў, ні сухой макавінкі ў рот не бярэ, поўная адсутнасць апетыту, харчам нуль увагі». Прыйшлі да Мішкі. Ён важна разлёгся на возе, падставіўшы хрыбет пад сонца і ленавата паміргваў вокам, пазіраючы на людзей. «Відаць, фокусаў чакаюць», — падумаў Мішка, і тут жа павярнуўся зручней, потым перакуліўся цераз галаву, а затым і зусім стаў на пярэднія лапы, падняўшы высока ўгору заднія ногі і балансуючы імі ў паветры. «Мішка, не трэба! Не турбуйся, Мішутка! Ты ж такі хворы, такі слабенькі!» Кінуліся чырвонаармейцы ўгаворваць свайго артыста, каб кінуў ён свае практыкаванні. «Ты ж адпачываць павінен, вось і доктар да цябе прыйшоў». На сілу адгаварылі Мішку ад фокусаў. «Дзіўна, дзіўна», — гаварыў доктар, аглядаючы хворага. «Хварэе? І такія выкрунтасы вырабляе. Дык не есць, кажаце?» «Ані ў зуб, акрамя чыстай вады, нічога ў рот не бярэ. Бачыце, схуднеў як, перапаў зусім». Схуднеў. Добра схуднеў, калі хрыбет на сонцы блішчыць, як маслам памазаны, але ж паглядзім. Доктар важна адзеў акуляры, трубку выняў. «Ну што ж, дазвольце агледзець», — ветліва звярнуўся ён да хворага,
выслухваць пачаў. Усе уважліва наглядалі за аглядам, нецярпліва чакалі вынікаў. Мішка ахвотна падстаўляў свае шэрыя бакі, задзіраў угору лапы і ўсё намагаўся пацалаваць доктара ад сваіх вялікіх пачуццяў. Яму здавалася, што яго пястуюць, што з ім весела жартуюць, а таму з вялікай ахвотай ён пераварочваўся з боку на бок, падстаўляў жывот, нахіляў галаву. Дужа любіў ён, калі хто за вухам пачэша. Урэшце прыладзіўся, добра нацэліўся і патрапіў такі лізнуць языком у самы доктарскі нос. «Дзіўна, дзіўна», – праказаў зноў доктар, выціраючы хустачкай нос. «Сэрца нармальнае, працуе як матор, і ніякіх шумаў і перабояў. Дык не есть, кажаце, ні сухой скарыначкі. І вось трэці дзень галадуе. Рэдкі выпадак, цікавы выпадак. Зноў жа тэмпература нармальная і выгляд бадзёры. Можна сказаць, што хворы ў поўнай спраўнасці». «Якое там, доктар, у спраўнасці? Вы заўсёды вось так, мікстуры якой, відаць, шкадуеце», – пачалі не на жарты крыўдаваць чырвонаармейцы, нездаволеныя медыцынскім аглядам хворага. «Ну, што вы, не ў мікстуры тут справа», – заспрачаўся доктар. «Відаць, ваш хворы пакутуе з нейкіх асаблівых прычын. Магчыма, перамена прафесіі, некаторыя змены ў жыцці, а магчыма, і такая вось дальняя дарога на яго падзейнічала. Могуць быць усялякія прычыны, навукай дасканала яшчэ не ўстаноўленыя». І доктар распачаў такія доўгія развагі пра розныя загадкавыя выпадкі ў медыцынскай практыцы, што твары ва ўсіх чырвонаармейцаў адразу выцягнуліся, зрабіліся сумнымі, і кожны з іх адразу падумаў: «Ну, мішку не іначай капут, калі хвароба зайшла так глыбока». І адразу ўсе накінуліся на доктара. «Доктар, даражэнькі, выратуйце мішку! Хіба мы без яго жыць можам?» «Но што з вамі зробіш?» – задумаўся доктар, падбіраючы найлепшыя спосабы лячэння мішкавага занядужання. «Няма на свеце такой хваробы, супроць якой не знайшлося б належных лекаў. Ва ўсякім выпадку можна паспрабаваць. Но дайце яму хаця б рыцыны. Можна таксама клізму, толькі не пазніцеся. І галоўнае – спакой, абсалютны спакой для хворага». І толькі гэта мішка пра спакой пачуў, як на яго нібы сверб напаў. Пачаў такія фокусы вырабляць, што з воза пыл сыпаўся. Жук, які бег побач з возам, пачаў так брахаць, што доктар аж вушы заткнуў. І чаго не вырабляў толькі мішка, і на галаву станавіўся, і на задніх лапах скакаў. Куляўся па возе ўдоўж і ўпоперак, наганяючы жах на коней, якія ледзь-ледзь толькі звыкліся з мішкам. Дзіўна, усё здзіўляўся доктар. Дык галоўнае спакой і абсалютная цішыня для хворага, гаварыў ён, пазіраючы непрыязным вокам на брахаўшага жука. Але мішку, на яго шчасце, а можа і на бяду, так і не давялося пазнаёміцца ні з клізмаю, ні з рыцынаю. Толькі гэта ён збіраўся кінуць свае гапакі на возе, як падышоў капцёр,
што быў у адлучцы дні са два. Падышоў той да воза, зірнуў збоку і за галаву хапіўся. Што ж ён нарабіў, гэты басяк лесавы? А дзе ж я цяпер вазьму? Адкуль жа я вазьму? Вон з воза бандыт! Вон сімулянт! Вон драпежнік! Ціху, ціху ты! Хвораму патрэбен спакой. Трэці дзень галадуе. Хворы! Галадуе! Паўмяшка цукру змалоў. Гэта ж жартачкі, цэлы мех быў. А цяпер толькі на дне засталося. Злазь з воза! Лодар і сімулянт! А мішка хоць бы хны. Як знарок, узяў яшчэ кавалачак цукру, за шчаку палажыў, ды пачаў раскусваць, ды пашчоўкваць, як тымі арэхамі. І што было рогату тут ды жартаў. Смяяліся з мішкавай хваробы, з яго галадоўкі. Спачувалі капцёру і тут жа празвалі яго разявай. Трохі нязручна было доктару. Той пастаяў, падумаў хвіліну і толькі змог вымавіць. Дзіўна, дзіўна. Хвароба, так сказаць, набывае псіхалагічны характар. Сімуляцыя. А гэта не ў маёй спецыяльнасці, паколькі сярод маіх пацыентаў гэтае занядужанне не пашырана. А як жа ўсё ж такі з лячэннем? Запытвалі праз смех чырвонаармейцы. Адмяніць прапісанае, даць поўную свабоду жывёліне, ды не ставіць паблізу мяшкоў з цукрам. Увесь полк смяяўся з мішкавай сімуляцыі, з капцёра, з лекаў. Нават жук кінуўся выкідваць свае нумары, бачачы ўсеагульны смех і весялосць. І толькі барадаты па сваёй несвядомасці ніяк не мог зразумець падзей, усё падыходзіў асцярожна да воза і пачынаў сваю жаласлівую песню. На яго кідаўся злосны капцёр, замахваўся пустым мяшком. Вон, пудзіла барадатае! І ты яшчэ лезеш на зола! Яго сунімалі, супакойвалі. Што ты, бараду крыўдзіш? Што ты да яе маеш? Адным словам, у гэты дзень капцёр парваў усякія дыпламатычныя зносіны з мішкам, жукам ды барадатым і зрабіўся іхнім перакананым ворагам. І хоць было тут багата смеху ды жартаў, аднак скончылася ўсё гэта для мішкі даволі сумна і з вялікім канфузам. Колькі не ўпіраўся ён, не выказваючы асаблівых намераў пакінуць абжытае месца на возе, усё ж давялося перасяліцца яму на новую кватэру, на другі воз. Троху ўзлаваў мішка за ўсялякія непрыемнасці пры перасяленні, а адны непрыемнасці пацягнулі другія. Калі крыху ўсё ўціхамірылася, супакоілася, мішка учыніў дэталёвы агляд сваёй новай кватэры. Абнюхаў кожны мяшок, прамацаў кожную скрынку. Нічога выдатнага, тым больш цікавага для сябе ён там не знайшоў. Вялікая, скажам, карысць для яго ў пачках махоркі, якую намацаў ён у адной са скрынак. Адно гаркацінне, да і годзе. І каб трохі спагнаць сваю злосць за няўдачу, мішка надумаўся разгрузіць воз, каб ямчэй прымасціцца нанач. Гэтую разгрузку ён наважыўся распачаць з тытуню. Нядоўга думаючы, узяў пачак махоркі і бац на дарогу. І вось тут здарыліся непрадбачаныя падзеі, якія аказалі значны ўплыў на шчырае сяброўства нашых артыстаў — мішкі, барадатага і жука.
кінуў гэта мішка пачак махоркі на дарогу. І дзівіцца, адкуль узяўся барадаты і цап за махорку. Ідзе за возам, пачак жуе, толькі барада сівая трасецца. І чым больш мішка глядзеў, тым больш здзіўляўся. У барадатага ад пачкі толькі бандероля засталася, і тую старанна аблізваў ласун. «Ну і смак, відаць, па несвядомасці», — падумаў мішка пра барадатага. А той, адкуль і храбрасці набраўся, падышоў да самага воза ды проста мішку ў твар. «Бе! Вось дзівак! Можа ўявіць сабе, што мне гэтага добра так ужо і шкода», — падумаў мішка, ды новую пачку бац на дарогу барадатаму. І так кідаў да таго часу, пакуль не заўважыў, што з казлом робіцца нешта няладнае. Пачаў той барадой дарогу пыліць, ды ў бакі, як п'яны, хістацца. Ходзіць, як муха тручаная. І голас зусім аслаб, дрыжыць голас, захлібаецца. Тут і жук умяшаўся ў справу. Убачыў, што з таварышам нешта нялюдскае робіцца. Падскочыў да яго, у пысу нюхнуў, бараду лізнуў і адскочыў, чыхаць пачаў. Да таго ж тая барада тытунём смярдзела, не раўнуючы як піпка палкавога заўхоза. А барадаты тым часам зусім абязножыў, з голасу сышоў, усё намагаўся на зямлю пакласціся, ды вочы на лоб выпінаў. Кінуўся жук на дапамогу, і так і сяк казла варушыў, бокам падпіраў, за рогі падымаў. Нічога не дапамагае. Хіліцца барадаты на дарогу, і ніякага ратунку. Бачыць жук, што бяда, і давай каравул крычаць, трывогу ўзнімаць. Такі брэх падняў, што ўсе людзі збегліся. Ведалі, што жук па-дарэмнаму не брэша. А мішка, седзячы на возе, прыглядаўся ўсё да падзей і здагадваўся, што адбываецца нешта нядобрае. А калі людзі прыбеглі, кінуў свае доследы над скрынкамі, зашыўся ў мяшкі, ляжыць сабе і не лыс. Тым часам узяліся за барадатага. Вадой акацілі, сывараткай напаілі, сяк-так адхаялі бараду да раніцы, на ногі паставілі. «Гэта ж жартачкі, так тытуню аб'есціся. Ледзь зусім не атруціўся. І хто б участаваў так?» Шукалі вінаваўцу, а мішка пазіраў з воза і ў вус не дзьмуў. Але ці сумленне загаварыла, ці надакучылі мішку ўсе гэтыя нецікавыя мяшкі, дзе не было ні драбочка цукру, кінуў ён свае аперацыі па выгрузцы. Барадаты ж, нягледзячы на перажытыя хваляванні, пачаў адчуваць да мішкі вялікую павагу і прыязнь. Ніхто і ніколі так багата не частаваў яго махоркай. Недастача махоркі была, канешне, выяўлена, але ніхто не мог западозрыць у гэтым мішку, навошта яму такое гаркацінне. Ну, а барадаты не меў прычыны выкрыць сакрэт, мо па несвядомасці, мо па таварыстве. Падзея з тытунём была забыта, да і сам мішка пачаў рабіцца больш акуратным і дысцыплінаваным. К таму ж, каб не было ў мішкі залішніх спакусаў, перавялі яго на трэці воз, у ружэйна-кулямётны парк. Пры самым уважлівым аглядзе воза мішка не знайшоў нічога, што магло б быць падобным на ласункі. Паспрабаваў быў на зуб патроны, ніякага смаку не адчуў, ды і зубам клапотна,
паламаць яшчэ можна. Сунуў лапу ў ружейнае масла, лізнуў і доўга чыхаў і моршчыўся, старанна выціраючы язык аб мяшкі, аб салому. На гэтым і закончыў ён свае доследы і прымірыўся з пайком, які акуратна выдаваўся яму штодня. Галадаваць жа мішку не даводзілася, хапала пайка, ды акрамя пайка даставалася. Чым толькі не частавалі палкавога улюбёнца, і хлебам, і кавалачкам цукру, і добрай косткай барановай, і квартай свежага малака. Усе любілі яго, усе клапаціліся аб ім, і камандзіры, і чырвонаармейцы. Аставалася нявырашанай пакуль што справа з яго абмундзіраваннем, з мішкавай амуніцыяй. Але аб гэтым далей. Справы з генеральскім мундзірам. На адным з прывалаў, калі адпачывалі і весяліліся чырвонаармейцы, мішка выкідваў свае чарговыя нумары. Як артыст, ён набываў з кожным днём усё большую кваліфікацыю, і яго спектаклі рабіліся ўсё больш разнастайнымі і цікавымі. І калі ў першыя дні мішка мог выконваць толькі самыя звычайныя фокусы, станавіцца на галаву, хадзіць на пярэдніх лапах, дык цяпер мог паказаць, як аблізваецца антанта, гледзячы на савецкую зямлю. Як фанабэрыцца польскі пан і точыць зубы на нас. Як паны мужикоў бізунамі частуюць. Як рабочы пану галаву звярнуў. Шмат чаго навучыўся паказваць мішка, і ў яго артыстычнай справе актыўна дапамагалі барадаты і жук. Жук звычайна падносіў у зубах мішку якія-небудзь артыстычныя рэчы, палку, капялюш альбо барабан. Падносіў і, пачціва вільнуўшы хвастом, адыходзіў і скромна пазіраў на прадстаўленне, падымаючы ў патрэбную хвіліну гучны або ціхі брэх. Гэта былі своеасаблівыя жукавы апладысменты. Барадаты ж сам павінен быў выконваць з мішкам некаторыя нумары. Асабліва не падабалася яму адна сцэнка, дзе даводзілася пакутаваць яго барадзе. І як толькі барадаты чуў каманду «А ну, мішуха, патрасітка сусветнага буржуя, сусветную гідру за бараду», ён кідаўся звычайна куды-небудзь наўцёкі. Але ўцякаў толькі для прыліку. Яго хутка лавілі і прыводзілі сілком да мішкі. Давалі зноў каманду, і мішка паважна браўся абедзвюма лапамі за казлову бараду і даволі энергічна трос яе злева направа, торгаў уніз, прыгінаючы барадатага да самай зямлі, ставячы яго на каленкі. Трос датуль, пакуль сусветная гідра не пачынала прасіць паратунку, не зусім мілагучна выводзячы на ўсе галасы сваё нязменнае «Бе!». «Асцярожна, мішка, асцярожна! Трасі, ды не растрасай, не лезь глыбока ў ролю», папярэджвалі мішку, і ён, падняўшы казла за рогі, пакідаў яго ў спакоі і важна раскланьваўся з публікай. Барадаты, атросшыся ад пылу, хуценька бег да чырвонаармейцаў, каб раней мішкі перахапіць адпаведную плату за прадстаўленне. «Вось ненасытны, ніколі не нажарэцца», думаў мішка пра казла, і за гэта крыху яго недалюбліваў. У заключным нумары мішка выступаў адзін. Хто-небудзь з чырвонаармейцаў урачыста аддаваў каманду «А ну, Міша,
Слаўны артыст яго вялікасці народу ўсяго 3-го батальёна і ўсяго непераможнага стралковага палка? Пакажы ворагам на страх і нам на забаву, як канае пад чырвоным штыком сусветная гідра контррэвалюцыі. Мішка станавіўся на заднія лапы, хапаўся з жахам за бакі, валіўся на зямлю, пераварочваўся на хрыбет і дрыгаў куртатымі нагамі ў паветры, старанна высунуўшы язык. Мішка з такой дасціпнасцю выконваў гэты нумар, што ўсе хапаліся за жываты ад смеху. І да чаго быў скромны і ціхі жук, і той паддаваўся агульнай весялосці і кідаўся бегаць з усіх ног, казла дражніў, брахаў на ўсіх. І нават барадаты кідаў сваю заўсягдашнюю жвачку, заўсёды ў зубах сцяблінка якая, саломінка, і глядзеў, не мігаючы вокам на Мішку, адабральна трос барадой, ды ціхенька праз зубы выцэджваў: «Бе!» І вось, калі скончыў Мішка чарговае прадстаўленне, выступіў адзін з маладых камандзіраў. «Братцы, артыста мы любім, але ж не клапоцімся аб ім як трэба. Дзе гэта відана, каб артыст босы хадзіў? Дзе гэта відана, каб артыст, даруйце мне, без штаноў гуляў? Як-ніяк блізка восень. Як-ніяк Мішка можа прастудзіцца. Амуніцыю Мішку! Штаны Мішку!» У адзін голас крыкнулі чырвонаармейцы і без усякага лішняга галасавання пастанавілі абмундзіраваць Мішку, надаць яму выгляду баявога. Мішка, канешне, нічога не меў супраць гэтай пастановы, бо асабліва не разбіраўся ў такой тонкай справе, як амуніцыя. Доўга думалі і гадалі, у якую форму апрануць артыста: у пяхотную, кавалерыйскую або лётніцкую. Але які ж з Мішкі лётчык? Ды яшчэ паспрабуй апрануць яго лётчыкам, ён тады самалёт захоча, а дзе ты лішніх самалётаў набярэшся на фронте? Кавалерыстам хіба апрануць? Дык тады ж каня патрэбна. А які ж з Мішкі яздок? Спыніліся на пяхотнай форме, бо да пяхотнай справы Мішка быў дужа ж здатны. Пешака ўвесь свой век малады прайшоў. А каб адзначыць усе Мішкавы заслугі перад палком, парашылі Мішку абмундзіраваць, боты даць, шаблю даць, мундзір уланскі, штаны з лампасамі залатымі. Заваляўся такі мундзірчык у палкавых запасах, з трафеяў, узятых у бойцы пад Баранавічамі. І хоць мундзір уланскі быў кавалерыйскай формы, але доўга не спрачаліся хлопцы. Варожая кавалерыйская форма можа і пешака хадзіць. І прыступілі да справы. Але тут аказаліся сякія-такія цяжкасці. Калі Мішка даволі абыякава прымаў пастанову аб яго амуніцыі, дык калі справа падышла да яе практычнага вырашэння, Мішка стаў на дыбкі. І тут усе ўбачылі, што Мішка, які меў вялікі спрыт да ежы, нічога не разумеў у адзежы і выступіў супраць яе досыць сурова. Спачатку ўсё ішло ціха і мірна. Мішка дужа ўпіраўся, соп, крактаў, касавурыў вокам, нават намагаўся на спіну легчы, калі некалькі чырвонаармейцаў прыводзілі яго да баявога выгляду, нацягвалі мундзір і штаны. Нават спрабаваў кусацца, калі пачалі чобаты нацягваць. Але, атрымаўшы злёгку па загрыўку, артыст супакоіўся і даўся, каб прывязаць шаблю і прымацаваць шапку. Выгляд у Мішкі быў сапраўды важнецкі. Мундзір блішчаў, лампасы блішчалі,
а раззлаваны мішка грозна і сурова пазіраў навокал. Прыняўшы гэта за надругу над сваёй асобай, мішка кінуў такі ўзлаваны позірк, што барадаты, які стаяў побач, сігануў маланкай у кусты, ды і жук палічыў за лепшае адысціся ад яго падалей. І тут пачалося прадстаўленне, якога яшчэ ніколі не бачылі чырвонаармейцы. Мішка панюхаў лампасы, учапіўся ў іх зубамі і ў адзін міг сарваў іх, як тое лыка з дрэва. Адны чырвонаармейцы ахнулі ад такой неспадзяванай надругі над галіфэ, а другія кінуліся ў рогат, падбадзёрвалі мішку. «Так, мішотка, так! Руйнуй панскую форму!» Але мішка нічога не слухаў і, доўга не думаючы, стаў на галаву ды пачаў так старанна дрыгаць заднімі нагамі, што чобаты адзін за адным са свістам пранесліся ў паветры, і адзін трапіў на елку, другі у балота. Дайшла чарга і да штаноў. І праз які міг адна калышына ляцела ў адзін бок, другая у другі. Тут ужо некаторыя аж узлаваліся, асабліва ж капцёр, які дужа шкадаваў штаны, бо яны яму вельмі і вельмі падабаліся. Той аж крык падняў: «Што ты робіш, гад? Гэткую адзежыну сапсуў!» А мішка тым часам падняўся, стаў на заднія ногі, анучы атрос, скінуў шаблю, бразнуўшы ёю аб хвойку, і з пакрыўджаным выглядам пайшоў панура ў бок ад народу. На ім застаўся адзін толькі мундзір, мундзір без штаноў. Супраць мундзіра мішка чамусьці нічога не меў, магчыма таму, што мундзір гэты не замінаў яму, асабліва ў хадзьбе. І колькі не намагаліся потым хлопцы ўладзіць справу з мішкавымі штанамі, нічога не выходзіла. Чаго не рабіў ён з імі, з гэтай адзежанай. Тапіў у балоце, хаваў пад корч, і калі намагаліся хлопцы ў чацвёрты раз апрануць артыста, ён зноў урачыста іх скінуў, разадраўшы на дзве палавіны. Але на гэты раз ён не стаў ні хаваць іх, ні тапіць у балоце. З самым суровым выглядам палез мішка, трымаючы адзежыну ў зубах, на самую высокую хвойку і, прымасціўшыся на самым высокім суку, канчаткова і беспаваротна расправіўся з ненавіснай адзежанай. Парваў штаны на дробныя мэтлухі і, урачыста скінуўшы іх з дрэва, злез і маўкліва прыступіў да выканання сваіх чарговых артыстычных абавязкаў. З характарам мішка! Пачціва адазваліся аб ім чырвонаармейцы і больш не прыставалі з амуніцыяй. Так і хадзіў мішка ў мундзіры без штаноў, без ботаў, без шапкі. Праўда, і мундзір хутка стаў падобны на адну толькі відзімасць, бо ад частага лазання па дрэвах ад мундзіра засталіся адны толькі лапікі. Але мішка не прыдаваў гэтаму асаблівага значэння, маючы ад прыроды нахіл да прастаты і скромнасці. Так закончыліся ўсе спробы абмундзіраваць мішку. Незвычайны кулямётчык. Полк ішоў усё далей і далей. Некаторымі днямі праходзілі больш, чым па паўсотні вёрст. Белапалякі адступалі.
Часам завязваліся ўпартыя баі, і тады мішкаў абоз адпачываў. Там пакідалі мішку з яго артыстамі. Мішка хадзіў з сваімі таварышамі без справы, сумаваў, не было каго весяліць. Якая там, скажам, весялосць з капцёрамі ды з абознікамі. І хадзіў мішка сам не свой, агрызаўся на барадатага, намагаўся без дай прычыны жука пакрыўдзіць і ўсё стараўся наступіць яму лапай на хвост, каб хоць чым-небудзь выказаць сваё нездавальненне. Чырвонаармейцы бачылі такі паганы настрой мішкі і прымалі меры, каб развесяліць артыста. Чаго яму ў абозе ацірацца? З яго баец хоць куды, не іначай прыйдзецца стральбе навучыць. І пачалі вучыць. Праўда, справа не клеілася на лад. І калі мішка яшчэ з поспехам і нават з захапленнем выконваў некаторыя нумары з вінтоўкай, браў на каравул, да нагі, на рамень, на ізгатоўку. Дык калі справа дайшла да стральбы, тут мішка выказаў самы рашучы пратэст. Не толькі што самому страляць, аб гэтым не магло быць і гаворкі, але нават і гуку стрэлу мішка не мог пераносіць. І калі пальнулі пры ім з вінтоўкі, мішка, як душ, кінуўся з усіх ног на ўцёкі і зашыўся ў стог саломы, што стаяў каля дарогі. Адны толькі заднія ногі тырчалі з саломы, ды дрыжаў з перапуду мішка ў куртаты хвосцік. На сілу выцягнулі мішку са стога за ногі. Ай да храбрэц! Саромся, мішка! Чырваней перад барадатым! І сапраўды, казёл, даўно звыкнуўшыся са стральбой, не звяртаў на яе аніякае ўвагі і абыякава жаваў жменьку мурожнага сена, скрадзенага з чужога воза. А жук, той нават вочы ленаваўся расплюшчыць, калі чуў стрэл, і толькі варушыў вушамі, адганяючы імі назойлівых мух. На мішку ж стрэл падзейнічаў задужа. Ён ніяк ачухацца не мог, палахліва пазіраў на вінтоўку і, калі казаць па сакрэце, дык нават жыватом захварэў, і доўга адпойваў яго доктар чарнічным узварам. Так пачалася стралковая вучоба для мішкі. Але трэба сказаць, што ў хуткім часе мішка змяніўся і зрабіўся такім адважным байцом, што барадаты і жук пачалі з яго проста дзівіцца. Ці свядомасць была тут прычынай, ці мішка не хацеў плесціся ў хвасце барадатага, але праз якія 3-4 дні вучобы мішка спакойна пераносіў не толькі вінтовачныя стрэлы, але мог, не хмурачы вока, стаяць ці ляжаць каля кулямёта і спакойна выслухоўваць самую гарачую стральбу. І нават патроны падносіць навучыўся. Кулямётчыкі страляюць, а мішка бегае да павозкі і каробкі з кулямётнымі істужкамі падносіць. Набярэ цэлую груду пад пахі і нясе, з нагі на нагу перавальваючыся, крэкчучы, сапучы. У хуткім часе і падаўся мішка на фронт у кулямётную каманду і прымаў актыўны ўдзел ва ўсіх бойках на перадавой лініі. І часта дзівіліся белапалякі, назіраючы за незвычайным байцом-кулямётчыкам. Ведалі яны, што стаіць за горкай чырвоны кулямёт, але збіць яго ніяк не маглі. Часам здаралася, што маўчыць кулямёт, ні адным стрэлам не абзавецца. І толькі гэта надумаюцца палякі ў атаку рушыць, каб горку забраць, як бачаць, па лагчыне, побач з горкай, хуценька-хутка перабягае дзіўны баец. Няўклюдны, здаецца, кашлаты, нязграбны. Ад горкі бяжыць на 4, а назад на 2 нагах, прыгнуўшыся як мага да зямлі, і пад пахамі
цэлыя склады патронаў. І толькі прамільгне ён у лагчыне, тады ў атаку не хадзі, захлібаецца чырвоны кулямёт, ва ўсю строчыць сваёй ніткай свінцовай, смяртэльнай. Паспрабуй сунься на гэтую нітку. То Мішка хуценька бегаў па патронныя істужкі на патронную двуколку, якая стаяла за лагчынай, схаваная ў кустах. І як толькі прыносіў новы запас, кулямёт пачынаў страляць так, што белапалякам і ў галаву не магло ўзбрысці сунуцца ў атаку. І доўга намагаліся яны ўлучыць зручную хвіліну, каб падстрэліць Мішку ў лагчыне. Але дзе там? Нязграбны з выгляду баец так спрытна бегаў, так зліваўся сваім колерам з шэрым колерам зямлі, што не толькі падстрэліць, але і прасачыць за ім было надзвычай цяжка. Так зрабіўся Мішка сапраўдным франтавым байцом. А хутка пачаў у героі выходзіць, аб Мішку загаварыла ўся дывізія. Падзеі адбываліся позняю ноччу, пры выступленні, пры пераходзе праз шырокую і глыбокую раку. Мішка з кулямётчыкамі перапраўляўся на паплаўках на другі бераг. З імі быў кулямёт, былі патроны. Мішка сядзеў на плыце, прыслухоўваўся да начной цішыні, прыслухоўваўся да ўсплёску вёслаў, да ледзь чутных галасоў на рацэ. Побач плылі яшчэ паплаўкі. На іх былі чырвонаармейцы. Цішыня прорывалася рэдкімі вінтовачнымі стрэламі. То стралялі з другога берага белапалякі, стралялі ўсляпую, не бачачы і не ведаючы, што падбіраецца пад іх немінучая бяда. Слухаў гэтыя стрэлы Мішка, успамінаў матку, родную бярлогу, заліты сонцам маліннік, барадатага, які застаўся ў абозе, успамінаў і засумаваў трошкі. Але адчуўшы жукаў брэх, той дзесьці паблізу таксама прымаў удзел у пераправе. Павесялеў Мішка, прыбадзёрыўся, пачаў веслярам дапамагаць, заграбаючы як вяслом ваду сваёй шырокай і кіпцюрыстай лапай. Былі ўжо недалёка ад берага. І тут нечакана іх заўважылі палякі. Пачалася шалёная страляніна. Задзвінкалі кулі навокал, уздымаючы цэлыя фантаны пырскаў і ўздзіраючы пеністыя дарожкі на вадзе, калі траплялі ў раку. Вось заўважыў Мішка. Шыпяць пад імі два паплаўкі, прабітыя куляй. Шыпяць паплаўкі, выходзіць з іх паветра, і ўсё ніжэй і ніжэй нахіляецца плыт. Ужо Мішкавы лапы ў вадзе, халоднай, чорнай, імклівай. Яшчэ хвілінка, і перавернецца плыт, паляціць на пясчанае дно кулямёт, захлібнуцца ў вадзе кулямётчыкі. І доўга не думаючы, кінуўся Мішка ў ваду, нырнуў з галавой, выплыў, ухапіўся зубамі за вяроўкі, якімі былі падвязаны перабітыя паплаўкі, і паплыў, цягнучы за сабою ўвесь плыцік. Цяжка плысці па рацэ, збівае вада з ног, зганяе ў бок. Але намагаецца з усіх сіл Мішка, шырока заграбае чатырма лапамі. Яму дапамагаюць байцы-кулямётчыкі, падбадзёрваюць: «Цягні, Мішутка, цягні, цягні, не здавай!» Стараецца Мішка, і вось чуе ўжо цвёрдае дно пад нагой. На хвілінку спыніўся, каб перадыхнуць, адпачыць. Саскочылі з плыта кулямётчыкі, падхапілі кулямёт на рукі, патроны і па пояс у вадзе кінуліся на бераг, дапамагчы стомленаму Мішку выбрацца на сухое. І праз якую хвіліну
прымасціўшыся за нізкай капой сена, і рвануў кулямёт бліскучаю істужкай агню. Загрымеў ён грознымі перакатамі, пасылаючы ў цемень ночы гаручы свінцовы віхор. Агонь палякаў быў збіты, знішчаны. І пакуль грымеў кулямёт, праз раку спакойна пераправіліся яшчэ колькі соцень чырвонаармейцаў, прыйшло папаўненне, і бераг стаў нашым. Так паспрыяў Мішка нашай перамозе, выратаваўшы ў час кулямёт і кулямётчыкаў. І з якіх толькі палкоў не прыходзілі чырвонаармейцы падзівіцца на казачнага артыста-кулямётчыка, прывітаць яго са славай і перамогай. Гэтую славу дзяліў з Мішкам і яго заўзяты таварыш Жук, які апынуўся разам з ім на заваяваным беразе. Але абодва яны не задзіралі носа ад славы і паціхеньку рабілі свае справы, артыстычныя і баявыя, гледзячы па абставінах. Калі бой, Мішка патроны насіў. Жук хадзіў у дазоры, у разведку. Калі ціха, абодва паказваюць чырвонаармейцам сусветную гідру і ўсякія іншыя свае спектаклі. А ў часы адпачынку ціха сумавалі па сваім таварышу барадатаму, які не мог плаваць і ўсё чакаў на другім беразе, калі паставяць праз раку дашчаты мост, каб перабрацца да дружбакоў. Ён стаяў часам над кручай і, пусціўшы паветры бараду, жалобна галасіў там, выводзячы сваю адзіную песню. Учуўшы гэта, Мішка падміргваў Жуку, і той заліваўся вясёлым і басавітым брэхам. Гаў, гаў, гаў! Гэта значыла: не сумуй, мілы, хутка стрэнемся. І сапраўды, праз якія дні-два барадаты пераправіўся праз мост і далучыўся да сяброў. І радасці колькі было ў яго, ён і скакаў, і кідаўся ў рожкі, і спрабаваў на галаву нават стаць, і ніяк у яго гэта не выходзіла. Не ведаў казёл, што і рабіць ад вялікіх пачуццяў, і, хапіўшы шматок сена, паднёс яго ў падарунак сябрам. Тыя хаця і адмовіліся пачціва ад такога шчырага падарунка, але не прамінулі лізнуць па чарзе ў самую бараду ў знак вялікай дружбы. Лізнулі і пачалі чыхаць. Як-ніяк іх любімы таварыш не пакідаў сваіх дрэнных звычак, не пакідаў ласавацца махоркай. Таму і ад барады ішоў заўсёды такі цяжкі дух, што Жук задзіраў нос як мага вышэй, каб гэтага пазбавіцца. Але што ж ты зробіш з гэтым тытуннікам? Усё ж такі таварышы. Таму і даравалі яму звычайны гэты тытунёвы грэх. Як Мішку скралі і што з таго выйшла? Мішкава вядомасць рабілася з кожным днём усё большай і большай. І мішкавы кулямётчыкі назіралі часам падазроныя паводзіны некаторых дэлегацый, якія прыходзілі нібы падзівіцца са славутага артыста. Задужа ўжо залішне частавалі цукрам, прыносілі спецыяльныя порцыі добрага мяса, апойвалі Мішку малаком. Відаць было, што Мішку хочуць падкупіць, каб тым ці іншым манерам пераманіць яго да сябе з 3-го батальёна. Мішка даволі абыякава адносіўся да ўсякіх праяўленняў павагі і пачцівасці да свае паважаныя асобы, яго асабліва не хвалявалі ўсякія замілаванні яго гераізмам і пахвальбы яго артыстычным здольнасцям. Але ўсё, чым частавалі, спажываў старанна і акуратна, не абдзяляючы і сваіх верных дружбакоў,
барадатага і жука. І ў гэтых пачастунках была небяспека. На іх мог паслізнуцца мішка, дапусціць той ці іншы благі ўчынак. Слабы быў характар у мішкі на ўсякія ласункі. І вось аднае начы, якраз перад самым наступленнем, не стала мішкі. Быў мішка, і няма мішкі. І не маленькі, здаецца, не іголка якая-небудзь, а знайсці ніяк не маглі. Абшукалі ўсе прыдарожныя кусты і лагчынкі, перавярнулі дагары нагамі ўвесь абоз, а можа, мішка ў возе схаваўся. Але ніякіх слядоў мішкавае прысутнасці знайсці не маглі. Пыталіся ў барадатага і жука, але якія з іх адказчыкі? Хадзілі абодва, як тручаныя мухі, таксама па мішку сумавалі. Барадаты нават кінуў махорку ў чырвонаармейцаў выпрошваць. Да таго заселі ў яго галаве невясёлыя думкі аб загінуўшым без усякіх вестак таварышу. Прайшоў дзень, за ім яшчэ дзень, цэлы тыдзень прамільгнуў непрыкметна, а мішкі няма і няма. Ні духу, ні слуху аб батальённым артысце. Чырвонаармейцы з першага і другога батальёнаў пачалі падсмейвацца з трэцяга батальёна. Ага, не змаглі прыглядзець за сваім улюбёнцам. Не ўпадабаў ён вас, упрочкі пайшоў. Цяпер мы к вам ні жука, ні вясёлую бараду не пусцім. Кепскія з вас гаспадары. Ну як жа можна было зносіць падобную знявагу? Няўжо здрадзіў батальёну? Няўжо да другіх уцёк? А мо пацягнула жывёліну ў лес, да родных дрэў і кустоў? І сяк і так думалі чырвонаармейцы. І не знаходзілі адказу на свае думкі. Але гарачыя былі дні, паходы, штодзённыя бойкі, і хутка ў паходных клопатах пачалі забывацца на мішку. І зусім нечакана і непрадбачана адбылася цёплая сустрэча са сваімі артыстамі. Полк размясціўся на начлегу лесе. Расклалі цяпельцы, абагрэліся, павячэралі, спаць ляглі. А пад самую раніцу дазоры натрапілі паблізу ад трэцяга батальёна на цікавую сцэнку. На невялічкай палянцы сядзелі мішка, барадаты і жук і спраўлялі не то ўрачыстую вячэру, не то шыкозны баль. Розныя харчы былі пакладзены пад кустом ляшчыны. Тут былі і сухія тараны, і кансервы, і сцягно кабана, дзясяткі са два селядцоў. Збоку ляжала некалькі пачак махоркі. Мішка, яўны завадатар усёй пачэснай кампаніі, сядзеў на невялічкім пенчыку і старанна разбіваў аб камень бляшанку кансерваў. Бляшанка пагнулася, сплюшчылася, ніяк не паддавалася, і мішка раз-пораз з яшчэ большай натугай біў яе аб камень. Урэшце яму ўдалося яе расплюшчыць, і мішка частаваўся сам, частаваў і прыяцеля жука. Барадаты, які скароміны асабліва не паважаў, налягаў больш на селядцы і на цукар, і, пажаваўшы селядцовага хваста, кідаўся з усіх ног да ручая, каб суняць крыху смагу пасля селядцовай солі. Урэшце прыяцелі наеліся і, крэкчучы, сталі масціцца адпачываць. Барадаты пасля такой сытнай ежы ласаваўся махоркай і жаваў яе, соладка прыжмурыўшы левае вока, а правым назіраючы за сваімі дружбакамі. Тут іх і накрылі. Чырвонаармейцы не ведалі спачатку, што рабіць.
радавацца ці з мішкам лаяцца. Знойдзеныя харчы гаварылі аб яўным рабаўніцтве, і прычынай ва ўсім гэтым быў не іначай мішка. Капцёры палка, убачыўшы мішкавы харчовыя запасы, кінуліся з перапуду да сваіх вазоў. Але там было ўсё ў парадку, усё на месцы. Ніякага крадзяжу не аказалася. Але ж не з неба звалілася ўсё да мішкі. І толькі позняй раніцай выявіліся ўсе абставіны справы. З суседняга палка, які начаваў непадалёку ад мішкавага батальёна, прыбеглі напалоханыя капцёры. «Братцы, бяда! Ваш мішка разбойнік! Мех харчоў расцягнуў, рабаўніцтва ўчыніў сярод начы!» «А як да вас трапіў наш мішка?» Учынілі тут строгі допыт капцёрам чырвонаармейцы 3-го батальёна. І капцёры, каб выручыць пакрадзеныя мішкам рэчы, вымушаны былі расказаць усю шчырую праўду аб тым, як надумаліся яны скрасці мішку і як удалося заманіць яго ў свой полк. Чым не прываблівалі мы мішку, каб пераманіць у свой полк? І мясам не дужа мішка быў ахвочы рушыць, і малаком не ідзе. І толькі калі дасталі яны паўкацялка мёду, спакусіўся мішка і цёмнай парою пайшоў за імі, ішоў аж да самага палка. А там накінуліся на мішку, звязалі яго, прывязалі да воза вяроўкамі. Так і вандраваў мішка ў другім палку зусім другой дывізіі, увесь час прывязаны да воза. А калі і адвязалі яго, дык пасля колькі дзён дарогі мішка страціў усякую надзею вярнуцца ў родны батальён. Але за час паходу палкі зноў збліжаліся і, як бачым, нават начавалі ў адным лесе непадалёчку адзін ад аднаго. Тут мішка і ўчуў уначы галасы сваіх таварышаў, Жука і Барадатага, і, пайшоўшы на гэтыя галасы, патрапіў зноў у родны батальён. Але, успомніўшы пра некаторыя харчовыя склады, якія па несвядомасці лічыў за сваю ўласную маёмасць, мішка надумаўся перацягнуць гэтыя запасы ў родны батальён і перацёг сёе-тое паціхеньку з чужога палка. Так абстаялі справы з мішкавым знікненнем і з учыненым ім потым дзёрзкім рабаўніцтвам. Чырвонаармейцы саромілі чужых капцёраў. Гэта вам навука, як чужых артыстаў красці. Толькі жывотнае псуеце, дрэнныя звычкі яму прывіваючы. Урэшце прымірыліся. Узялі з капцёраў пэўную кантрыбуцыю харчамі на ўтрыманне артыстаў і, не пакідаючы ўшчуваць іх, аддалі ім забраныя мішкам харчы. Так вярнуўся мішка ў свой родны батальён да сваіх заўзятых дружбакоў таварышаў. Не ганяйся, мішка, за пеўнем, у бяду трапіш. Чырвонаармейцы казалі праўду, калі папракалі капцёраў другога палка ў не зусім добрым абыходжанні з мішкам, у благім выхаванні яго. Мішкава знікненне мела для яго не зусім добрыя вынікі ў яго характары і звычках. І мы раскажам тут, як наш здольны артыст па вялікай несвядомасці сваёй ледзь не загінуў, трапіўшы у марадзёры. І што яшчэ горш, спакусіў на благі ўчынак і легкадумнага таварыша свайго, Барадатага. Жук, асабліва не зацікаўлены ў мішкавых справах, у злачынцы не трапіў і застаўся ў баку ад гэтай справы. Падзеі ж разгарнуліся такім чынам.
Батальёнам даручана было выбіць белапалякаў з аднаго сяла. Пачалося наступленне. Некалькім ротам удалося хутка заняць акраіны сяла, агароды, прыгуменні. У гэты час і трапіў Мішка ў прыгоды. Трапіўшы на агароды, ён напароўся на пеўня і, прызнаўшы, відаць, яго за цецярука, кінуўся спрытна лавіць, ганяючыся за пеўнем па ўсіх агародах і ломячы платы. У гэтым сур'ёзным занятку Мішку актыўна дапамагаў барадаты, хоць ён і лепш ад Мішкі разбіраўся ў пеўнях і не меў у іх якога-небудзь вялікага асабістага інтарэсу. Ну, што для казла певень? Хіба ён смак у ім адчувае? Але як бы там ні было, барадаты шчыра хацеў падсабіць свайму таварышу злавіць наравістую птушку і старанна бегаў і скакаў за пеўнем, імкнучыся забегчы яму наперад, каб адрэзаць усякія шляхі да адступлення. І такі тут вэрхал паднялі Мішка з барадатым, такі грукат і стукат, што белапалякам здалося, нібы заязджае ў тыл цэлая дывізія кавалерыі, і яны паспяшылі як мага хутчэй адступіць і пакінуць сяло. Толькі гэтая акалічнасць і адратавала потым Мішку пры далейшым разглядзе яго справы і вызначэнні патрэбнае кары за яго і барадатага злачынствы. Мішка так і не злавіў пеўня. Той спрытна ўзляцеў перад самым мішкавым носам і, сеўшы на высокай грушы, завёў такое гучнае і непераможнае «ку-ка-ра-ку», што Мішку засталося толькі аблізвацца ды сарамліва лыпаць вачыма. Барадаты і той прабляяў нешта збянтэжана, а што? Разбірайся з яго мовай. На гэтым і кончыліся б Мішкавы злачынствы, каб, ганяючыся за пеўнем, не натрапіў ён на пасеку. Але як толькі ўчуў пчаліны дух, страціў Мішка ўсякі розум, забыўся на ўсе свае ганаровыя абавязкі і, нядоўга думаючы, пачаў драць вулей. Сунуўся быў і казёл у пчаліную справу, але хутка, апанаваны пчоламі, густа пасеўшымі на кудлатую бараду, кінуўся ашалелы з пасекі, не пераводзячы дух, маланкай пранёсся ў батальён, нагнаўшы перапуду і жаху на мірнага жука. А на пасецы усё стараўся Мішка. Ён і так, і гэтак намагаўся ўзарваць невялічкія дзверцы ў пчалінай калодзе, каб прасунуць лапу да мёду. Але дзверцы былі моцна прымайстраваны, і ўсе намаганні Мішкі канчаліся яўнай няўдачай. Мішка злаваўся, біў лапамі па вуллі, грыз зубамі дзверцы. Нічога не дапамагала. Пчолы заўзята абаранялі сваё жыллё, сляпілі Мішку вочы, кусалі ноздры, язык, лезлі ў кудлатую поўсць. Пах мёду кружыў Мішку галаву, і ён не думаў адступаць, не паспытаўшы салодкага. І калі ўбачыў, што ўсе яго намаганні ні да чаго не прыводзяць, тады прыйшла яму ў галаву геніяльная думка. І без лішніх разваг ухапіў Мішка аберуч вулей і кінуўся з ім наўцёкі, туды, дзе стаяў яго 3-й батальён. Жука і барадатага як вадой змыла, уцяклі ў кусты ад пчол. Урэшце здаўся і сам Мішка. Апанаваны пчоламі, ён кінуўся бегчы ў рэчку і толькі там пазбавіўся ад іх нападу, крыху ачухаўшыся ад сваіх злачынных прыгод. Тут і злавілі чырвонаармейцы Мішку, каб пакараць яго за ўсе злачынствы і за пеўня, і за пчол.
пчаліны вулей, крыху падкурыўшы яго дымам, каб не дужа кусаліся пчолы, аднеслі назад на пасеку і паставілі на месца. А мішку прыцягнулі да суровага адказу разам з актыўным саўдзельнікам злачынных спраў, барадатым. Доўга ўшчувалі яны мішку за ўсе ягоныя правіннасці, якія ўскладняліся яшчэ тым, што мішка ўцягнуў у злачынства маладога і маласвядомага барадатага. І парашылі чырвонаармейцы. За ўсе ганебныя ўчынкі пазбавіць мішку і барадатага іх артыстычнай годнасці і прагнаць з палка. Мішка сядзеў ні жывы, ні мёртвы і толькі соп, пачосваючы пакусаныя пчоламі месцы. Пыса ў яго ўся распухла ад пчаліных пакусаў. Запухлі вочы і нос. І ўвесь ён быў змерзанелы, разгублены, укачаны ў саломенную пацяруху і рэп'і, нахапаўся, ганяючыся за пеўнем. Барадаты ад страху не ведаў, дзе прылегчы, і ўсё трос барадой, намагаючыся сказаць нейкае слова ў сваё апраўданне, але яно ніяк не выходзіла ў яго. І толькі можна было разабраць аднастайнае, палахлівае жук прыслухоўваўся да справы з філасофскім спакоем. Ён заўсёды паважаў закон і парадак. Паглядзелі чырвонаармейцы на сваіх актораў. Пашкадавалі. Як-ніяк мішка і барадаты зрабілі свае правіннасці па выключнай сваёй несвядомасці. Гэта раз. А па-другое, правіннасці гэтыя змякчаліся і тым, што акторы, ганяючыся за пеўнем, здорава напалохалі ворагаў, белапалякаў. І чырвонаармейцы палічылі магчымым пакараць абодвух вінаватых умоўна і пакінуць іх і надалей у палку. Няхай, мол, выпраўляюцца, ды на справе пакажуць стараннасць сваю. Тут ужо не вытрымаў і жук. Ён кінуўся з усіх ног да вінаватых, лізнуў аднаго ў распухлы нос, другога ў тытунёвую бараду, і хутка ўсе трое бегалі і скакалі на сваю і агульную радасць. Іх віталі, мякка папярэджвалі. Дык глядзіце ж, чэрці паласатыя, каб болей не падкачалі. Так закончылася справа з вялікімі мішкавымі злачынствамі, якія ён так легкадумна зрабіў. І тут жа нашы артысты неадкладна прыступілі да свае справы, да паказу сусветнай гідры. Гідра, якую паказваў сам мішка, мела сапраўды ў гэты дзень такі сумны і смешны выгляд, што ўсе чырвонаармейцы качаліся са смеху. І сапраўды, як было не смяяцца, калі сам мішка быў так забінтаваны ад пчаліных пакусаў, так перамазаны ёдам, што быў падобны на агароднае пудзіла, якое ставяць ад вераб'ёў. Выгляд меў далёка не ваяцкі. Але ж справа не ў выглядзе, справа ў натхненні. А мішка ў гэты дзень граў з выключным натхненнем, з вялікай шчырасцю і любоўю. Іначай і быць не магло пасля такіх хвалюючых перажыванняў. Даліся ў знакі мішку гэты няшчасны певень і пчолы. І доўга потым абыходзіў ён за вярсту тыя месцы, дзе пахла мёдам ці пеўнямі. Мішка ў лётчыкі падаецца, а пасля ў кавалерысты. Як мы ўжо ведаем,
Мішку навучылі быць спецыялістам па пяхотнай справе. Добра ведаў маршыроўку, некалькі нумароў з вінтоўкай, узяць на каравул, на рамень, на плячо, умеў падносіць патроны да кулямётаў. Але на гэтым і канчаліся яго веды. І вось здарылася так, што Мішка ледзь не трапіў у лётчыкі, а пасля зрабіўся нават на некаторы час нядрэнным кавалерыстам. Усё гэта адбылося так. Аднае раніцы чырвонаармейцы заўважылі над сабою белапольскі самалёт. Ён лятаў зусім нізка, вось-вось, здаецца, зачэпіць крылом за вершаліны елак і хвой, за саламяныя стрэхі недалёкай вёскі. Відаць было па ўсім, што лётчык нібы нечага шукае або выглядае. Відаць, на разведку прыляцеў, думалі чырвонаармейцы і хаваліся па лесе, па абочынах дарог, каб не быць заўважанымі з самалёта, бо адтуль маглі паляцець і бомбы, як гэта часта здаралася. Але ні бомб, ні кулямётнага агню з самалёта не было чуваць. Паспрабавалі абстраляць самалёт, і той хутка знік дзесьці над ляском, знік і не вяртаўся. Няйначай паляцеў да сваіх, падумалі чырвонаармейцы, і забыліся на самалёт. У Мішкі ж быў надзвычайны нюх. І павёўшы некалькі раз носам у паветры, Мішка заўважыў нешта для сябе незвычайнае. Хутка падаўся ў напрамку да пахаў, якія даносіліся з лесу. Праз якія 200-300 крокаў Мішка выйшаў на вялікую паляну недалёка ад свайго батальёна. І тое, што заўважыў ён там, прымусіла яго насцярожыцца і доўга пазіраць з кустоў, хаваючыся за іх лісцем. На палянцы стаяла машына, якую ніколі Мішка не бачыў поблізу. І каля машыны завіхаўся чалавек у нейкай чужой, незнаёмай для Мішкі форме. Доўга стаяў у кустах наш артыст, але ўрэшце не вытрымаў і наважыўся пазнаёміцца бліжэй і з машынай, і з невядомым чалавекам. І паціхеньку, хаваючыся за асобнымі кусцікамі, Мішка падыходзіў бліжэй і бліжэй да машыны, не спускаючы вока з чалавека, які вазіўся з нейкімі бляшанкамі, нешта пераліваў з вядра, узабраўшыся на крыло машыны. Гэта быў самалёт. Каб ямчэй працаваць ля матора, чалавек скінуў мундзір і папружку з рэвальверам. Улучыўшы хвілінку, Мішка сцягнуў мундзір і пачаў за хвастом самалёта паціхеньку апранацца ў яго. Як мы ведаем, Мішка нічога не меў супраць мундзіраў. Яны не заміналі ў хадзьбе, з імі было зручней у дождж. Ад старога ж генеральскага мундзіра астаўся адзін каўнер ды рукавы. Таму і надумаўся Мішка аднавіць амуніцыю. Папружку з рэвальверам ён адкінуў далёка ў бок, бо не разбіраўся добра ў прызначэнні таго і другога. Чалавек жа так заюшыўся каля матора і так, відаць, спяшаўся, што зусім не заўважыў мішкавых доследаў і яго прысутнасці. Чалавек папраўляў сапсуты самалёт, вымушаны сесці на нашай тэрыторыі. Мішка ж так асмялеў, што абмацаў добра хвост самалёта, потым смела ўзабраўся на самалёт і утульна ўлёгся ў задняй кабінцы. Там ён знайшоў некалькі пачак пячэння і надумаўся трохі падмацаваць свае сілы, бо ніколі не адмаўляўся, калі выпадала зручная хвіліна, перакусіць чаго-небудзь, падкінуць што-небудзь на зуб, як казалі чырвонаармейцы.
І толькі гэта мішка распатрашыў пачку пячэння, як на паляне падняўся такі гвалт, такія крыкі, што мішка аж прыгнуўся, схаваўшыся з галавой у кабіну. «Стой! Стой! Не з месца!» То беглі чырвонаармейцы, якія заўважылі спуск падстрэленага польскага самалёта. Чалавек, што корпаўся ля мотора, шалёна кінуўся да вінта самалёта, пачаў яго раскручваць. І не паспеў мішка падняць галавы, каб зірнуць, што здарылася, як з машынай пачало рабіцца нешта несусветнае, ніколі не бачанае і незнаёмае мішку. Яна пачала ліхаманкава дрыжаць, потым сарвалася шалёна з месца і, як маланка панеслася па паляне, адарвалася ад яе. Калі перапалоханы не на жарт мішка высунуў галаву з кабіны, ён ледзь не самлеў. Машына імчала над лесам, і цяжка было нават заўважыць і адрозніць паасобныя дрэвы. Усё ляцела насустрач нейкім дзіўным шэра-зялёным віхорам. Мішка высунуўся яшчэ болей з кабіны і ўбачыў, што зямля апусцілася яшчэ ніжэй. Па ёй бегаюць невялічкія людзі, усё роўна як мурашы, і падкідваюць угору шапкі. То было польскае войска, апазнаўшае свой самалёт па знаках на крыллях. А самалёт ляцеў, свісталі крыллі ад ветру, надрыўна гудзеў мотор. Зірнуў яшчэ ўніз мішка, і моташна яму стала. Нязручна быць лётчыкам без прывычкі. Захацелася як мага хутчэй на зямлю. Ды так захацелася, што мішка месца сабе не знаходзіў. Аж узлаваўся мішка і пачаў выкідаць з кабіны розныя рэчы, якія там стаялі. Перш узяўся ён за пустыя бляшанкі з-пад бензіну і ну іх шпурляць уніз. А белапалякам здалося, што гэта бомбы ляцяць. Ім падумалася, што гэта чырвоны самалёт ляціць. І такая тут страляніна пачалася, такая пальба з гармат і з ружжаў, што збіты з усякага толку лётчык павярнуў самалёт назад і паляцеў зноў на савецкую тэрыторыю. Лётчык кіраваў машынай і палахліва азіраўся навакол, не разумеючы, чаму па ім, па польскім самалёце, так заўзята страляюць палякі. Зірнуў ён і назад, на заднюю кабіну. Зірнуў. І вочы на лоб палезлі. Проста на яго пазіраў і не хто-небудзь іншы, а самы сапраўдны мядзведзь, ды прытым у лётчыцкім мундзіры. Сон дурны, страшны сон, падумалася лётчыку, і ён ушчыпнуў сябе некалькі разоў да крыві, каб прачнуцца. Нічога не выходзіла. Сон не праходзіў. Мядзведзь як сядзеў у кабіне, так і сядзеў, ды яшчэ намагаўся стаць на заднія ногі. Пабялеў лётчык, надумаўся ўцякаць з кабіны, падалей ад такога госця, прыўзняўся на сядзенні. Але мішка таксама прыўстаў у кабіне і пярэдняй лапай так паціснуў за плячо лётчыка, што той не асмельваўся болей і рухацца. А бензін тым часам сыходзіў. Пачаў захлібацца мотор, перабоі даваць. Самалёт ляцеў зноў над самым лесам. Лётчык напалохана выглядаў мясціну, дзе б зручней сесці. І не паспеў выбраць, як змяшалася ўсё ў стракатую кучу, і абодва нашы лётчыкі, сапраўдны і па няшчасці мішка, страцілі памяць. Яны праляцелі некалькі сажняў у паветры, збілі цэлую гару хвойнага галля і, перакуліўшыся некалькі разоў па ўскраіне паляны,
улягліся непадалёчку адзін ад аднаго, ледзьва рушачы рукамі і нагамі. Перакулены самалёт павіс на высокім хваёвым гушчарніку. Апусціліся на тую ж паляну, з якой падняліся. Збегліся чырвонаармейцы. Вылілі на лётчыкаў вядры са 2 вады. Доктара прывялі. Той даў на шатыру, уліў па чарцы спірту ў рот. Вярнулася памяць да лётчыкаў. Заварушыліся жвавей. Першым ачухаўся Мішка. Ён прыўзняўся на пярэднія лапы і асалавелым вокам, другое было падбіта, запухла, пазіраў на ўсіх, не зусім добра разумеючы, што з ім здарылася. А навокал смяяліся, жартавалі, віталі яго. «Герой, Мішка! А мы ўжо думалі, што ты здраднік. Гэта ж трэба! У польскія лётчыкі падаўся, мундзір надзеў, уцякаць у Польшчу надумаўся. Аж глядзім, ляціць Мішка назад, цэлы самалёт цягне. Малайчына, Мішка, што прымусіў яго назад ляцець». І толькі тады, калі заўважыў Мішка Жука і Барадатага, якія прыбеглі падзівіцца на здарэнне, прыйшоў канчаткова ў памяць і, цалуючыся са сваімі таварышамі, сумна ківаў галавою. Нібы хацеў сказаць: «Паляцеў бы ты, вясёлая барада, вось так, як я. Даведаўся б, па чым фунт ліха, абскуб бы сваю бараду аб хвойнік». Хутка прыйшоў да памяці і лётчык. У яго была вывіхнута нага, і ён непамерна стагнаў, пакуль доктар завіхаўся ля нагі. Але потым аправіўся і ўсё дзівіўся, як гэта магло здарыцца так, каб па ім стралялі свае. І яшчэ больш дзівіўся саўдзельніку свайго апошняга палёту, Мішку ў мундзіры. Лётчыка ўзялі ў палон, самалёт сцягнулі з дрэваў, падправілі, перафарбавалі і адаслалі ў нашу эскадрыллю. Так пачаў і закончыў Мішка сваю лётніцкую кар'еру, абмежаваную, як мы бачым, адным палётам, які меў для яго не зусім вясёлыя вынікі. Вока падбіў, лапы троху пашкодзіў, сям-там памяў рабрыны. Адным словам, пешака хадзіць было дужа цяжка для Мішкі пасля яго лётнай аварыі. Таму і вырашылі, пакуль паправіцца Мішка, зрабіць яго кавалерыстам, паколькі не было вольнага воза, дзе можна было б вазіць Мішку. Магчымасці ж для кавалерыйскай справы былі ў выглядзе вялікага старога мула, якога нязручна было запрагаць у воз, а верхам на ім не адважваўся ездзіць ніводзін з чырвонаармейцаў, бо паводзіў мул сябе надзвычай непрыемна, як і належыць патомку звычайнага ішака. Мул быў зусім вольны, хадзіў без усякіх абавязкаў і толькі псаваў дарма харчы. Таму на яго і паў выбар вазіць на сабе Мішку да таго часу, пакуль канчаткова ачуняе няўдалы лётчык. Чырвонаармейцы прымайстравалі на мула некалькі звязаных мяшкоў з сенам. Выйшла не сядло, а цэлая мядзвежая раскоша. Мішка мог садзіцца, мог ляжаць, мог нават станавіцца на гэтым сядле на заднія ногі. Адным словам, мог масціцца так, як таго пажадае яго генеральская воля. І Мішка важна сядзеў на высокім муле і ўрачыста пазіраў на ніз, дзе ішлі Жук і вясёлая барада. З мулам было багата клопатаў, быў ён наўдзіў упартым, наравістым, упрэцца часам і з месца ні на крок. І колькі не ўпіраецца Жук, а яму даручылі вадзіць мула ўслед за сабою, за вяровачку, колькі не скача навакол барадаты,
падганяючы кавалерыю, мул не з месца. Тады спрытны жук змяніў тактыку. Ён кідаў повад, за які вадзіў кавалерыю, і адбягаў назад, каб, ухапіўшы мула за хвост, цягнуць яго назад. Упарты мул не паддаваўся, зразумела, на жукавы намаганні пацягнуць яго назад і смела рушыў наперад. А гэта толькі і трэба было жуку і ўсёй нашай палкавой капэлі, як празвалі чырвонаармейцы мішку, жука і вясёлую бараду. Капэля урачыста сунула па дарозе, каб спыніцца, дзе была патрэба ў ёй, дзе прасілі паказаць сусветную гідру ці іншае якое прадстаўленне. Тут жа, на сядле, як на добрай шырокай сцэне, і пачынаў мішка паказваць гідру. Але тут часта здараліся ў мішкі буйныя непаразуменні з мулам. Толькі гэта мішка на спіну уляжацца і нагамі задрыгае, паказваючы кананне сусветнай гідры, як мул возьме і зараве, і такім голасам, што ўсякаму прадстаўленню канец. Да чаго майстар быў мул крычаць, і да чаго быў голас яго пранозлівы, можна меркаваць хаця б па тым, што нават барадаты, да чаго ўжо скромная асоба, не меўшая асаблівага музычнага слыху, і той бег без памяці куды-небудзь у кусты, каб падалей схавацца ад мулавых галасавых практыкаванняў. Мішка, як артыст, не мог цярпець такіх мулавых зняваг і, спыняючы паказ гідры, пачынаў вучыць добрым манерам гэтага патомка асла. Але як ты навучыш яго добрым манерам? І варта было мулу атрымаць разы два па загрыўку ад мішкі, як ён зусім вар'яцеў і пачынаў выкідваць такія нумары, што мішка адчуваў сябе як на самалёце. Мул брыкаўся, кідаўся на дыбкі, імкнучыся скінуць артыста на зямлю, альбо кідаўся ў такі шалёны галоп, што ў мішкі духі заходзіліся. Звычайна капэля ў такія хвіліны мела надзвычай трагічны выгляд. Мул шалёна скакаў, як мага вышэй падкідваючы заднія ногі. Мішка, учапіўшыся абедзвюма лапамі за сядло і спаўзаючы з гэтым сядлом уніз, пачынаў несусветна раўсці, наганяючы яшчэ большую паніку на свайго скакуна. Побач з кавалерыяй ляцеў жук, намагаючыся ўхапіць кавалерыю за павадок, каб спыніць яе. Зразумела, і ён не адставаў у агульным канцэрце, удзельнічаючы ў ім басавітым брэхам. Услед за капэляй, высалапіўшы язык, ледзь паспяваў барадаты і галасіў на ўвесь свой дрыготкі і хліпкі голас: «Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе!» Зноў артысты кур'ерскім паімчалі, пасмейваліся чырвонаармейцы са сваёй капэлі. Кончыліся мішкавы кавалерыйскія курсы даволі трагічна для яго скакуна. Узлаваны мул, калі жук павёў яго ў балотную канаву на вадапой, ніяк не хацеў варочацца на дарогу і ўсё намагаўся ісці далей праз балота. Упіраўся да таго часу, пакуль не загруз на ўсе 4 нагі. Прыйшлося мішку з мулам расстацца. Добра яшчэ, што да гэтага часу і лапы пазагойваліся пасля палёту, і ён зноў мог трапна хадзіць пешака, як і хадзіў дагэтуль. Мішка — герой. Так жыў і ваяваў мішка. Быў артыстам, а калі даводзілася, рабіўся ваякам. Было ў яго жыцці багата і смешнага, бо быў ён надзвычай вясёлай асобай. Любіў сябе ўсцешыць і другіх пасмяшыць.
І за гэта любілі яго, як толькі могуць любіць веселуна ў такіх цяжкіх і грозных умовах, як вайна, як доўгія паходы. Было ў жыцці ў мішкі багата чаго і гераічнага. Але сам ён ніколі не думаў аб тым, каб спецыяльна стаць героем, выкінуць які-небудзь асаблівы гераічны ўчынак. Нам і асталося расказаць аб апошнім учынку мішкі, калі ён зрабіўся самым сапраўдным, самым поўным героем. Падыходзіла вайна да канца. Людзі пачалі пагаворваць аб блізкім замірэнні, але бойкі не сціхалі і зачыналіся часамі з яшчэ большай упартасцю, чымся з пачатку вайны. Была ўжо даволі позняя восень. Мішка ў батальён стаяў у тыле, адпачываў ад боек, хаця кожную хвіліну быў напагатове сустрэць ворага. Першы і другі батальёны былі на фронце на перадавой лініі. Чырвонаармейцы трэцяга батальёна начавалі ў глухім лесе і хаваліся ад назольнага восеньскага дажджу пад высокімі ялінамі, пад кустамі алешніку і ляшчыны. Сям-там расклалі пад дрэвамі невялічкія цяпельцы, грэліся, высушвалі мокрыя гімнасцёркі, мокрыя шынялі. Непрытульна ў лесе позняй восенню. Непрытульна і холадна. Мішка грэўся таксама каля цяпельца. Нават лапу адну крыху абсмаліў, стараючыся падсунуць бліжэй у агонь канец смалістага карча. Прыгрэўся мішка і заснуў каля цяпла. А калі прачнуўся, пачало ўжо трошачкі развідневаць. Чырвонаармейцы яшчэ спалі, стаялі паміж дрэвамі вартавыя. Не сунімаўся дождж. Ён сеяўся, як праз сіта, і вільготнай імглой засціў дрэвы, засціў нізкае восеньскае неба і да самых касцей працінаў халоднымі дрыжыкамі анямелае ад сну мішкава цела. Каб крыху сагрэцца і размяць здранцвелыя са сну ногі, мішка палез на высокую хвою. Так практыкаваў ён кожную раніцу, і гэта называлася мішкавай гімнастыкай, яго фізкультурнай зарадкай. Доўга лез мішка на хвою. Сасклізаліся ногі на мокрай ад дажджу хваёвай кары, ды не было нешта асаблівага спрыту ў мішкі ў такія пахмурныя, непагожыя дні. Але сяк-так ускарабкаўся на самую вяршаліну, адкуль надзвычай добра было назіраць над усім лесам, над лесавымі дарогамі, над далёкім полем, якое ледзь-ледзь чарнела скрозь дажджавую імглу. Усеўся мішка на сук і пачаў азірацца. І тут заўважыў ён нешта цікавае для сябе, чаго ўдзень не бачыў і не заўважаў. Зусім блізка ад яго батальёна з'явіліся паміж дрэў незнаёмыя коннікі. Цэлыя групы гэтых коннікаў. Яны яўна набліжаліся да батальёна, ішлі надзвычай асцярожна, перабягаючы групамі паміж дрэў, пільна углядаючыся наперад. Адкуль то яны маглі з'явіцца? У нашым жа палку амаль зусім няма коней. Што б то значыла? І толькі падумаў гэта мішка, як адзін за адным пачуліся некалькі глухіх стрэлаў. Потым яны зачасціліся, і хутка пачалася такая страляніна, што хоць ты вушы затыкай. Яго напрактыкаванае вуха пачало адрозніваць басавітыя перакаты кулямётаў, ліхаманкавы бой вінтовак. І ледзь не зваліўся мішка з хвоі, калі недалёчка грымнула перунамі гармата, грозна страсянуўшы паветра
і голлі дрэў, з якіх паліліся ўніз цэлыя струмені вады на жоўты пясок, на мокрыя верасы. Дужа не любіў мішка гармат. Мо таму, што не асвоіў яшчэ артылерыйскай справы, мо таму, што задужа ўжо грозна стралялі яны, і водгукі стрэлаў доўга перакатваліся па лясах і палях, наганяючы жудасць і страх у мішкава сэрца. Як бы там ні было, мішка наважыўся пакінуць свой назіральны пункт і спусціцца ўніз на зямлю да сваіх. Але калі злез ён бадай на апошні сук, то заўважыў, што з сваіх не відаць нікога. Усе даўно пабеглі кудысьці ў бок, у лагчыну, адкуль чуваць былі частыя стрэлы. Пад хвояй выстраілася больш чым 100 коннікаў, і перад імі сядзеў на кані зусім незнаёмы чалавек і нешта таропка, спяшаючыся, гаварыў да іх і злосна пакрыкваў, паказваючы рукой на лагчыну. І тут заўважыў мішка сінія штаны на ім. Ну, не іначай тыя штаны, якія калісьці сілком надзявалі на мішку, і якія ён так старанна падраў тады на дробныя мэтлухі. «Няўжо зноў тыя самыя штаны?» — падумаў з крыўдаю мішка. «Няўжо зноў хочуць апрануць мяне ў гэтую адзежыну? Ды каб я сцярпеў!» Не мог, канешне, мішка сцярпець такой знявагі. Павінен ён яшчэ ў апошні раз расквітацца з гэтай амуніцыяй. Ды так расквітацца, каб ніткі на нітцы не засталося ад гэтай прыкрай адзежыны. І толькі гэта чалавек пад дрэвам шабелькай махнуў, нейкую каманду пракрычаў, як мішка, доўга не разважаючы і не думаючы аб парашутах, як дуж гоцнуўся з дрэва і так ёмка патрапіў, што адразу апынуўся на кані ззаду ў конніка з сіняй адзежынай. І толькі сеў, ды лапамі за штаны, і пачаў так шкуматаць іх, што толькі пыл паляцеў. І што тут нарабілася, мішка і сам не ўяўляў добра потым. Адно памятаў, як зароў ён, скокнуўшы з хвоі на ўсё сваё мядзвежае горла. Коннікі ўжо шалёна панесліся хто куды, скідаючыся ад страху на зямлю, валочачыся па зямлі паміж дрэў. Усе коні, і тыя, што былі пад дрэвам, і тыя, што ля кулямётаў і ля гарматы, адразу нібы ашалелі ад яго голасу, храплі, пырскаліся пенай і шалёна імчалі, не разбіраючы ні лесу, ні дарог, ні блытаных лесавых сцежак. А з лагчыны, куды прымушаны быў адступіць мішка ў 3-й батальён перад нечаканым нападам польскіх уланаў, ужо чулася моцнае ўра, і ашчаціненыя штыкамі чырвонаармейцы вярталіся назад, падбіраючы за сабою польскія кулямёты і гарматы, ловячы перапалоханых польскіх коней, беручы ў палон коннікаў. Мішка ўсё яшчэ сядзеў на кані, з якога даўно зваліўся коннік з ненавіснай для мішкі сіняй адзежынай. Конь шалёна насіўся па лесе, і каб не скінуцца з яго, мішка ўхапіўся за грыву і пярэднімі лапамі моцна ашчарэпіў конскую шыю. Урэшце абяссілены конь на хвіліну спыніўся, і спрытны мішка хутка саскочыў на зямлю, не маючы асаблівага жадання шалёна гарцаваць па лесе. Да мішкі падбеглі чырвонаармейцы. «Ну і малайчына, мішка! Ты ж проста герой, Міхайла Іванович! Ну і Таптыгін! Гэткіх спраў нарабіў!»
Мішка быў задаволены. Як-ніяк яго ўпершыню назвалі сапраўдным лесавым імем, паважаным Міхайлам Івановичам Таптыгіным, як звалі яго прадзедаў і дзядоў. І толькі крышку саромеўся Мішка і ўсё ніяк не мог раскумекаць як след, чаму гэта праз яго глыбокую нянавісць да уланскай формы нарабіліся такія незразумелыя для яго справы, і цэлы атрад коннікаў быў разбіт ушчэнт. Такім быў апошні геройскі ўчынак нашага Мішкі. Апошні таму, што хутка скончылася вайна. Што сталася з акторамі? Што ж сталася з нашымі героямі? Жукам, Мішкам і вясёлай барадой. Дзе яны цяпер? Што робяць? Жывуць як? Жук вельмі пастарэў за гэтыя гады. Сівым зрабіўся, аглух на адно вуха. Што ж казаць, старасць. Але і да гэтага часу ён акуратна вартуе калгасныя свірны і гумны. А калі не дачуе крыху стары, дык яму дапамагае яго вялікае пакаленне, сыны і ўнукі. Такі брэх учыняць, што вораг калгаснага дабра, як душ, кідаецца падалей ад гумнаў і свірнаў, каб не трапіць на зубы сыноў і ўнукаў слаўнага жука. А некаторыя з жукавага племя, наслухаўшыся яго былых прыгод на вайне, на граніцу пайшлі і дапамагаюць там чырвонаармейцам несці дазорную службу, вартаваць нашу граніцу ад ворагаў. Добрае племя ў жука, вартае славы былога палкавога актора. А што чуваць пра барадатага? Нічога не чуваць пра яго. Даўно загінуў актор яшчэ на самай вайне, ды і загінуў па сваёй неасцярожнасці. Сам сабе, можна сказаць, харакіры наладзіў. А выйшла ўсё так. Калі памятаеце, любіў барадаты скакаць, пераскокваць цераз што-небудзь, цераз плот, цераз пень, цераз канаву якую. І вось на прывале адным, калі гатавалі чырвонаармейцы кашу, барадаты да таго разышоўся, што пачаў скакаць цераз вінтоўкі, якія былі складзены ў козлы штыкамі ўгору. І ці не разлічыў добра скоку ён, ці паслізнуўся капыцікамі на мокрай мураве і не даў добрага разгону, але не ўдалося яму пераскочыць цераз штыкі. Напароўся на іх бедны актор, завіс і загінуў. Батальённы капцёр прапанаваў быў пусціць актора ў кацёл, мяса яго спажыць, бо трохі недалюбліваў ён калісь казла, ды і мяса была няхватка ў палку, але чырвонаармейцы заступіліся за яшчэ цёплы прах свайго улюбёнца і далі капцёру суровы адпор. Як жа можна надругу такую над слаўным акторам рабіць? І зноў жа, які наедак з яго, барада адна, ды косці старыя. І ўрачыста пахавалі барадатага пад высокай елкай, курганок яму насыпалі з жоўтага пяску, упрыгожылі папараццю і дзеразой і на невялікай дошцы гэтакі надпіс пакінулі. Тут пахаваны адзіны ў свеце любімы наш барадаты. І крышачку ніжэй прыпісалі: няхай жа мірна спіць у жоўтым пяску
вясёлая барада. І няхай сняцца ёй мурожнага сена жмуток і пачак махоркі зялёнай. Памяталі хлопцы пра тытунёвую слабасць актора. Так загінуў барадаты. Сумавалі па ім хлопцы, але што ж ты зробіш? Усякія ў жыцці здарэнні бываюць, і тым больш на вайне. А што сталася з нашым галоўным героем? З незвычайным ваякам Мішкам? Кажуць, што ён яшчэ жыве, хоць таксама пастарэў задужа, пасівеў. Былі ў палку калішнія цыркавыя артысты. Як скончылася вайна, узялі яны Мішку з сабой, і зрабіўся ён сапраўдным артыстам цырка. Навучылі яго розным штукам. З таго часу і раз'язджае Мішка з цыркам па ўсёй краіне. Паказвае на арэне, як савецкія людзі распраўляліся са сваімі ворагамі, як білі яны фашыстаў, як выхваляўся Гітлер заваяваць нашу краіну і як ён падох у сваім логаве, загубіўшы свае арміі на нашай зямлі. Паказвае Мішка і тых, хто, забыўшыся на урокі вайны, ізноў гатовы пайсці па шляху гітлераўскіх авантур. І Мішка паказвае, што ўсе гэтыя новыя падпальшчыкі вайны таксама падохнуць, як і іхні папярэднік і настаўнік Гітлер. Любяць і шануюць гледачы, асабліва дзеці, свайго слаўнага артыста. Дык вось якія слаўныя акторы былі ў нашым палку. Пра іх і расказалі тут, успамянулі іхнія справы і іхнія ўчынкі, звычайныя і незвычайныя, смешныя і нясмешныя, геройскія і абыдзённыя, што здараліся з імі штодня. Узгадалі іхнюю старасць, цёплымі словамі іх успомнілі. А на гэтым канчаем. Міхась Лынькоў.